Добрый вечер. У нас Сомалі. У нас далей Вікторыя 3. У нас засталося не зусім не шмат часу, у сэнсе у гульне. Я паглядзеў, праверыў, у гульне няма магчымасці працягнуць па-за межамі віктарыянскай эпохі. У 36 годзе, 1936 годзе гульня скончваецца. Таму паглядзець, куды яшчэ мы можам забрацца за Сомалі у нас не атрымаецца. На жаль, мы вельмі абмежаваны часам. Там мы будзем проста глядзець па выніках, так? Давайте возьмем больше лоялистов, але разъем любую компанию обрали рандомно. Что мы будем рабіць? Мы добиваем літаральна апошнія гады. Хутчэй за ўсё мы скончым раней, чым скончыцца стрым. Таму я прапаную наступнае. Я пачну за яшчэ нейкую краіну. Зноў жа як выпадковую. І зноў жа, калі гэта будзе нейкая, напрыклад, вялікая імперыя, то я, можа быць, абяру. Мне не вельмі падабаецца ідэя гуляць за велічэзную імперыю. Мне не так цікава. Я, можа, тады возьму просто нейкага суб'екта ў гэтай імперыі і буду гуляць за яго. Выдзелю яго як асабістую краіну, тут ёсць такая магчымасць. Вітаю, Берлінер. Вось, я тады здымаю з паўзы, паехалі. У нас, у прынцыпе, ўсё ўжо файна. Далёка забралась Сомалі. Мы паспрабуем зрабіць яшчэ нейкія дадатковыя дзяржаўныя змены, куды зможам пралезці. Напрыклад, у нас ёсць яшчэ права працоўных. Гэта будзе добра. І, у прынцыпе, можам пачаць яго зараз прымяняць. Права жанчын, на жаль, у нас нават не пахне, таму што у нас нават не адчынены фемінізм, і зараз недастаткова часу. Мы, хутчэй за ўсё за гэтыя законы для жанчын не прасунем. Можа, выйдзем у пенсіі. Калі пашанцуе, то мы можам тэарэтычна выйсці ў пенсіі. Я зараз паглядзім, што у нас па інстытутах. Давайте падвысім паліцыі колькасць, бо тады нам будзе прасцей прымаць новыя законы, калі нехта будзе незадаволены. Так, яшчэ што? У прынцыпе, гарантаваныя свабоды, на жаль, не прасунем. Тут нават і не пахне гэтым. Што яшчэ у нас ёсць магчымасць? Сістэма аховы здароўя. Вось гэтага у нас зараз не хапае. Давайте яе возьмем. Увесь гэты час мы былі без аніякай сістэмы аховы здароўя, і мы адразу скокнем у сістэму аховы здароўя публічную, якая будзе належаць дзяржаве. Засталося ўсяго, атрымліваецца, 8 гадоў. Як толькі яны выходзяць, наступае 36 год, адразу же скончваецца, імгненна скончваецца гульня. Нам пакажуць просто статыстыку, нічога такога. З-за таго, што мы гуляем у сэндбоксе, то бок у пясочніцы, літаральна ў пясочніцы, вось, то нам не дадуць магчымасці, напрыклад, тут няма ў нас мэты нейкай канкрэтнай. Мы самі сабе абіралі мэту. Ну, з-за таго, што гэта было Сомалі, само па сабе неблагая ідэя была бы вывесці ў нейкі салідны стан саму краіну проста. І я скажу, у нас атрымалася. У нас у 10 разоў больш людзей, чым было на пачатку, у 10 разоў стала насельніцтва больш. Гэта 1 мільён чалавек. Вось на гэты кавалачак зямлі. Вось, стан зараз, прыбытак у насельніцтва высокі, адукаванасць у нас вырасла з літаральна 10 там 5-10% до 70%. Мы в ідэальным стане. Зараз яшчэ пашырым кампанію, а гэта у нас што ўвогуле? На шкло, добра. На брытанскім рынке зараз вельмі не хапае радыё для арміі. Не хапае радыё, рухавікоў і аўтамабіляў. Паглядзім, ці мы можам такое прадаставіць ім, бо мы можам на гэтым неблага зарабіць. Так, гляджу, што у нас тут. Спрабуюць сабраць людзей на прыняцце сістэмы аховы здароўя. І вось яны зараз гэтым займаюцца, я пагадзіўся. Верагоднасць трошкі павінна была прасунуцца. Цудоўна.
Па канвоях я нешта гляджу, у нас не хапае канвояў па выгляду, але так-то нарм. Я не разумею, як гэта працуе. Канвою ўсяго 4 засталося, і гэта выглядае так, быццам бы у нас іх недахоп, але насамрэч гэта роўна столькі, колькі нам патрэбна. Фемінізм. І мы ачыўку атрымалі. Стонкс. За тое, што ў нас есть 3 кампаніі, якія ў прыбыткі высокім. Так. Фемінізм адчынены. На жаль, мы палітыку гэтую паглядзець пакуль не можам, пакуль у нас прымаецца бягучы зараз законапраект. Назіраем за ім. Па грошах у нас няблага. А чым займаюцца ў нас прыватны сектар? Прыватнага сектара ёсць грошы, гэта няблага. Яны зараз робяць яшчэ больш індустрыі рухавікоў. Таксама няблага. А ці ёсць у нас тэхналогіі на паляпшэнне гэтага ўсяго? Так, мы можам рабіць аўтамабілі. Электрычныя рухавікі нам шкада не атрымаецца, нам патрэбна тэхналогія на гэта. Угу. Што ў нас за тэхналогія ўвогуле зараз вывучаецца? Я так гляджу, і мне падаецца, нам не патрэбна гэтая тэхналогія, халера з ёй. Давайте аберам нешта яшчэ. Гэта для здабычы нафты, чаго ў нас няма. Ну, па тыпу, навошта нам нафту здабываць, калі ў нас няма магчымасці здабываць, правильно? Давайте возьмем вось гэта. Яно якраз нам дасць магчымасць, альбо не, альбо чакайце-ка. Ага. Электрычная чыгунка, яна знаходзіцца ажно тут. Ці магчыма гэта ўвогуле 8 гадоў толькі на вось гэтую тэхналогію. І яшчэ дадаткова на чыгунку яшчэ спатрэбіцца яшчэ больш 16 гадоў. Мы гэта проста не паспеем фізічна. Давайте не будзем. Што мы можам паспець? Што можна карыснага такога выбіць нам у гэты пэўны момант? Тут можна грошыкаў падзарабіць. Давайте пойдзем па плыні таго, што зараз і так даследуецца. Вось гэтая. На яе ўжо ідзе і так яна вывучаецца з-за таго, што у нас высокая адукаванасць насельніцтва, на яе ўжо ідуць пункты даследавання самі па сабе, а мы яшчэ дададзім ад нас. І ёсць яшчэ нешта, што мы можам насельніцтву свайму дапамагчы. Нешта танней можам зрабіць. Не, выглядае так, быццам бы мы прадстаўляем усё, акрамя тэлефонаў. Тэлефоны дарагія ў нас. Вы паглядзіце на іх. Я магу нешта яшчэ зрабіць тут? Папера нешта дарагая ў нас. Давайте фабрику папера зробім. Это у нас что? Незадоволенасць з доўгім законапраектам, доўгім прыняццем законапраекта. Серсі Аман Каліб з працоўных саюзаў прыйшоў з прапановай, як паскорыць гэты працэс. Давайте пагадзімся. Трошки страцім падтрымку індустрыялістаў, яны і так на мяне задаволены. За гэтага законапраекта цалкам. Карыстаемся гэтым і паспрабуем прасунуць хутчэй яго. Па грошах у нас. Мы ў плюсе. Пакраху зараз пойдзем у мінус толькі з-за таго, што я будую зараз гэтую фабрыку. Нам усё яшчэ балюча будаўніцтва чаго-небудзь для нашай краіны, бо гэта патрабуе шмат грошай, але гэта ўсё ж такі не страта адразу ўсяго бюджэта на адзін будынак. Мы з гэтага пачыналі. Адзін будынак і краіна ў дэфолце. Так. Прымаецца пакраху закон. У яго ўсё атрымаецца. Так. Усе задаюцца пытаннем на новую сістэму абароны аховы здароўя. Адкуль жа возьмуцца грошы, каб яе увогуле устанавіць, так?
Некаторыя прапануюць узяць гэта з падаткаў, але некаторыя лічаць, што урад павінен, дзяржава павінна аплаціць усё гэтую пачатковую установу гэтага. Давайте мы ў прынцыпе можам дазволіць сабе. Так, давайте усё за кошт. У мяне тут коты беснуюцца. Так, возьмем за нашы грошы, за кошт урада. Што гэта пачалося? Нейкая набор паўстання у Лахеях, у Кацірі, дзе гэта ўвогуле? Давайте, так, Кацірі. Вось гэтая тэрыторыя. І яшчэ у Матры. Вось гэта ўсё ўзбярэжжа насупраць нас літаральна. Зараз будзе падымаць паўстанне. Адначасова. Будзе цікава за гэтым паназіраць. Рабіць я з гэтым нічога не буду. Зараз дабудуецца наша папяровая фабрыка. Гэта падзнізіць кошт нашай паперы на нашай тэрыторыі, што зробіць танней увогуле працу маіх бюракратаў. І яшчэ акадэмія мастацтв таксама. Ім таксама папера патрэбна. Трошкі унутраныя непагадненні ўнутры працоўнага саюза. Я абраў, каб мы ўсё ж такі трохі перапрацаваць закон, каб атрымаць больш высокую верагоднасць яго прыняцця, што ўжо 72%. Ужо амаль, мы ўжо амаль тут. А ў які момант у нас ваенныя караблі пачалі рабіць? Не, я не супраць. Нехта накапіў грошыкаў і вырашыў, што неблагое месца ўвогуле. Што я з ім магу? Мне нават ёсць розныя тыпы, так? Угу. Ну добра, пакінем як ёсць, не будзем змяняць. Яно зараз неблага прыносіць грошай. Можа, я нешта яшчэ з тэхналогіямі выпадкова магу палепшыць. Тут мне нічога не вядома, давайте адсюль паглядзім. Лепей. Тут у нас увесь спіс тэхналогій, якім мы можам што-небудзь як-небудзь пашыраць. Я буду абіраць самыя апошнія зараз тэхналогіі, бо нават калі гэта пойдзем уніз па грошах, гэта будзе патрабаваць менш людзей на працоўнае месца. Гэта значыць, што ў нас вызваліцца частка працоўнай сілы. І ў выніку усе зарабляць пачнуць трошкі больш. Так. Трошкі змянілі нашыя. Выкарыстоўваем больш прадвінутыя тэхналогіі. Гэта азначае, што будзе менш працоўных на працоўнае месца. І на пачатак гэта дакладна мы страцім больш ресурсаў, але з цягам часу яно павінна пачаць кампенсавацца. Магра прызывае, каб мы дапамаглі ім у паўстанні, справіцца з паўстаннем. Сусвет мы не захапілі, але у нас ідзе ўсё добра. Я не буду пагаджацца, няхай яны там самі разбіраюцца. Зараз тут паўстанне паднімецца на гэтым узбярэжжы. Вітаю, Рэгана. Сусвет. Плана захапіць сусвет не было. Мы гэта як яно? Самалі пацыфісты. Мы пацыфісты-піраты. Разумееце, мы за дабро ва ўсім сусвеце. Справа ў тым, што мы так-то і проста дазволіць сябе гэтага не можам. Калі б у мяне была армія, я бы, можа, пайшоў бы, захапіў бы суседзяў і аб'яднаў гэты самалі цалкам. Ну, па тыпу, зрабіў бы адну дзяржаву, і гэта выправіла бы шмат праблемаў маіх, і іх таксама, мне падаецца. Толькі гэта патрэбна было рабіць літаральна, як толькі пачаў вось раунд, забег за Самалі, і адразу ж пачаў захоп суседзяў. Так, яшчэ адні.
Прапануюць падавіць яшчэ паўстанне. Не, вы з сваімі паўстаннямі самі разбірайцеся. А хто ў іх увогуле, ці ёсць у іх? Чакайце, у іх няма гэтага самага. Я думаў, яны часткова пад брытанскай імперыяй. Альбо ўвогуле пад брытанскай імперыяй. Выглядае так, быццам бы... А, ну вось толькі лахеі пад брытанскай імперыяй. Я просто думала, што ўсе самыя заможныя людзі прыедуць да нас ратавацца ад камунізму. Ужо, в прынцыпе, так і здарылася. Мы, наконт прэстыжнасці, наш прэстыж усё яшчэ не самы гіганцкі, але мы на 43-м месцы па прэстыжу ва ўсім сусвеце. 43-е месца. Бярыце ва ўлік, што вось гэта, напрыклад, тут вось маленькія там краіны, часткі Індыі, напрыклад, то, што зараз з'яўляецца рэгіёнамі, гэта ўсё асабістыя краіны. Вось гэта асабістая краіна. Узяць якую-небудзь вось тут. Асабістая Чампасак, гэта таксама асабістая краіна. То бок усяго спіс, калі яго так разгарнуць, колькі іх атрымліваецца, у гэты момант іх 210. І ёсць яшчэ некалькі нацый, якія з'яўляюцца зусім разбітымі, і яны не лічацца ўвогуле як цэльная нацыя, як цэльная краіна. Ось, 210. З іх усіх мы на 48 месцы. Неблага для Сомалі, так? У нас зараз будзе новая сістэма. Новая публічная сістэма аховы здароўя. Давайте яе развіваць. У нас ёсць месца для гэтага. Бюракратыў накіруем на яе. Яна будзе дапамагаць нам падвысіць стандарты жыцця усіх жыхароў, а плюс знізіць верагоднасць таго, што яны памруць. Плюс яшчэ у нас ёсць, пакрыху развіваецца індустрыя, правільна, а гэта значыць, што ў нас ёсць забруджванне. Яно таксама перашкаджае нашым здароўю нашых жыхароў. Давайте вось з гэтым разбярэмся. Але на гэта спатрэбіцца трошкі бюракратыі. Дададзім адну пакуль, один будынак, і я думаю, нам гэтага для пачатка хопіць. — 45-е месца. Пакрыху нам прыходзіцца з іншымі краінамі спаборнічаць за гэтае месца. То бок, мне падаецца, у нейкі пэўны момант мы дзесьці ў 30-ку ўваходзілі. Просто гэта было ненадоўга. Камуністы ў Аўстрыі нешта беснуюцца. У Аўстрыі камуністычнае паўстанне перамагло, і я ўжо гаварыў, але гэта цікавы факт. У гульне, у залежнасці ад таго, які статус зараз хто кіруе краінай, змяняюцца свае сцягі. І для кожнай краіны гэта свой варыянт. То бок, напрыклад, вось аўстрыйская імперія, аўстра-венгерская яна была на пачатку, зараз проста Аўстрыя, і гэта як яна называецца? Хто у вас? Анархістычная камуна ўвогуле. Анархісты кіруюць ёй. Анархісты-камуністы. Гэта неяк... Ну добра, можа гэта часовы ўрад. Я не ведаю, напісана анархісцкая камуна. Гэта значыць... Ну добра, яшчэ пакуль у іх не усталявалася нейкае кіраўніцтва канкрэтнае, таму зараз там каго абяруць. Франца Іосіфа я не ведаю. Яны проста разабраліся з ним неяк. Што ў нас увогуле у Брытанскай рэпублікі? Ну, напісана она проста Брытанская рэпубліка. Я вось не ўпэўнены. Час ад часу тут бывае подпісы, напрыклад, калі нацысты прыходзяць да кіравання ў краіне, то гэта можа быць так і напісана, што па тыпу нацысцкая Брытанія, напрыклад. Вось, але такога я нешта не бачу. З Брытаніяй усё ў парадку.
Наша Британія, яка нами кіруе, може їх колонія, з'явився у парадку. Так, ми можемо паспробувати зараз ще один закон. Нам складаненько просовувати зараз закони, бо усе наступні зміни, які буду проводити, індустріалісти не будуть задоволені, хоча за все. Особистості, коли я погляджу у права жанчын, наприклад. Хто у нас супраць больш за ўсё? А нет, вы глядзіце. Мы можем прасунуць нават права на галасаванне ў жанчын. Супраць за гэта працоўныя саюзы, супраць гэтага узброеныя сілы, царква, якая амаль не мае ніякага 0,8% уплыва на ўрад. Гэта неіснуючая уплыў. І землеўладальнікі знаходзяцца зараз на сваім максімальным мінімуме, які максімальны мінімум, на самай нізкай пазіцыі, якую я калі-небудзь бачыў у любой краіне. Землеўладальнікі 0,1% уплыву на ўрад. Давайте адразу права жанчын, адразу галасаванне. Спачатку былі землеўладальнікі, цяпер індустрыялісты. Ну так. У прынцыпе, гэта вельмі такая штука. Тут яшчэ мы не трапілі ў момант, калі нам перашкаджаюць, нам царква перашкаджае. Вось гэта самая праблема. З царквой разабрацца паскладаней нават, чым з абодвумі. Так, прыберем. Давайте я зноў перанясу гэтую самую. З-за таго, што гульня шмат дзе адбываецца справа зверху, то я давайте перанясу наш спіс лідараў. Перанясу яго вось сюды. Можа нават улева ўніз. Я не памятаю, што злева знізу. Не, давайте вось тут няхай застанецца. Удобно. Застаецца усяго 7 гадоў до конца гульні. Бюракратыі мне павінна хапіць на з новымі інстытутамі. Зараз я паляпшаю інстытуты, зараз я падвысіў колькасць паліцыі, бо я жадаю прасоўваць зараз тыя законы у апошнія 5 гадоў, якія, хутчэй за ўсё, прымацца будуць не вельмі пазітыўна. Паліцыя мне ў гэтым дапаможа. У асабістасці я пабойваюся трошкі гэтых самых індустрыялістаў. Яны могуць быць найбольш нездавольныя ў сітуацыі. Так, адміністрацыя падвысілася, людзей больш працуе. Доўна. У нас не хапае ніякага рэсурса. Якога дакладна? Электрычнасці? Няўжо. А не, вось, усё нармальна. Усё зараз будзе. Я нагадываю, у нас 1930 год. Наша Сомалі мае свае электрастанцыі. Наша БЛС, яна апісана як гэты самы божухна. Апісана, што гэта гідраэлектрастанцыя, але, на жаль, нейкім чынам я не магу зразумець, дзе гідраэлектрастанцыю можна пабудаваць вось тут. На дыск Элізіум адпраўляецца 500. Дзякуй вялікі. А наш прыватны сектар увесь гэты час ён будуе толькі адзін будынак. Гэта яшчэ больш фабрык крыхавікоў. Я магу хоць нейкія тэхналогіі тут змяніць? Ну, усё, што я магу змяніць, усё патрабуе... Ужо 15 ўзровень. Яны ўсё будуюць і будуюць яе. Зараз будзе 16 ўзровень. Гэта рэальна, яны будуюць толькі іх. Таму што заробак самы найвышшы з яго. А, ну так, 2000... прыбытак па 2000 за новы будынак. Вядома, што яны яго будуюць. Я б сам будаваў яго. У мяне столькі грошай было, як у іх. Так. Тое, што планавалася як звычайная прамова наконт карыснасці правоў жанчын, увогуле па тыпу галасавання жанчын, прамова ад Ксірсі Амана Каліба хутка
пераўтварылася у катастрофу для гэта сама сацыяльную катастрофу для працоўных саюзаў. То бок яны дрэнна сваю думку падалі і гэта было непаразуменне. Давайте абярэм варыянт. Драфт зараз нашу падрыхтоўку законапраекта мы забярэм і перапрацуем, паспрабуем прасунуць яго. Мы атрымалі один сетбэк, то бок один са штрафу з 3 магчымых. І у нас падвысілася верагоднасць таго, што яго прымуць. Таму што мы перадрукуем, карацей, усё поўнасцю. Гэты законапраект не вельмі добра праходзіць. Але гэта не канец. Гэта у нас усё ў парадку. Ён амаль 100%, што прымецца. Супраць толькі 7% верагоднасць таго, што гэты законапраект захрасне, насамрэч толькі 7%. Тое, што зараз здарылася, гэта вельмі пашанцавала, ну, альбо не пашанцавала нам. Усё астатняе будзе толькі дапамагаць нам прасоўваць гэты законапраект з высокай верагоднасцю. Дэбаты. Давайте так. Дэбаты наконт законапраекта працягваюцца ўжо некалькі дзён. Юсуф Афрах, прыхільнікі Юсуфа Афраха сярод тутэйшых маюць сярод сябе сваіх дысідэнтаў, але кожны з іх мае свае погляды на гэты закон. Так. Можна прапанаваць ім кампраміс. У прынцыпе, мы выйгрываем у любым выпадку. Давайте паспрабуем кампраміс. У іх і так... Слухайце, як яны ўсё яшчэ трымаюцца ва ўрадзе? У іх толькі у тутэйшых толькі 1% уплыву на ўрад увогуле. Ну давайте не будзем іх настолькі душыць. Давайте іх падтрымаем трохі. Пачакайце, тут яны... А ў чым розніца паміж гэтымі двума? Яны літаральна аднолькавыя. Ну, па результатах. Ну і ладно. Звычайна нейкі выбар даецца у тым, што якія рэзультаты, да якіх рэзультатаў прыйдзе вашае меркаванне, вашае рашэнне. І тут яно адсутнічала. Яны літаральна два аднолькавых варыянта, хоць і апісанне іншае. У Ланкашыры было знайдзена... Дзе Ланкашыр увогуле знаходзіцца? Гэта вось тут. Брытанія знайшла нафту у сябе. Хто такія тутэйшыя і не тутэйшыя? Тутэйшымі называем фермераў. У нас ёсць фабрыкі увогуле. Ой, фабрыкі, боже мой. У нас ёсць розныя групоўкі па сваіх поглядах, светапоглядах. І ў іх ёсць лідар. Дзе ў Брытаніі нафты, як апынулася ў Ланкашыры. Вось тут. У цэнтры ў самым. Дык вось. Розныя групоўкі маюць свае погляды. Напрыклад, мелкая буржуазія, і яна мае свайго лідара, канцлера Фараха Дореха. Ён якраз таки зараз з'яўляецца нашым кіраўніком дзяржавы. У нас зараз парламенцкая рэпубліка, таму трошкі пакрыху змяняецца. А вугаль я не ведаю дзе. Вось, ён па сваіх поглядах пацыфіст. Сама па сабе буржуазія мелкая мае свае ўяўленні аб тым, як кіраваць дзяржавай і што бы яна жадала. Пры гэтым у яе ўнутры могуць быць розныя слаі насельніцтва. Напрыклад, зараз мелкая буржуазія састаіць на 28% з клеркаў, на 21% з кіраўнікоў мелкіх магазинаў, крам, і на 17% з інжынераў, на 15% з працоўных і на 12% з машыністаў. Ну і астатнія прафесіі. Вось. Яны могуць складацца з вельмі розных варыянтаў, але звычайна гэта плюс-мінус чаканыя такія варыянты. Напрыклад, узброеныя сілы будуць у асноўным складацца з ваенных, напрыклад. Так? Где там у нас было? Ось узброеныя сілы. А не, падтрымка ўзброеных сіл нечакана, так? Яна на 26% састаіць з працоўных. Гэта хутчэй за ўсё працоўнае нейкага ваеннага порта там, альбо нейкія выпрацоўкі зброі, вось такіх вось людзей, якія будуць падтрымліваць узброеныя сілы, таму што яны зацікаўлены ў гэтым. Вось. Яна можа вельмі змяняцца.
Таму тутэйшымі мы называем фермераў, гэта ўвогуле жыхары вёсак, скажем так, просто з-за таго што іх складана пісаць, гэта альбо называць іх фермерамі, што не зусім правільна, альбо тут просто тутэйшымі. Вось. Так, у меня зараз коська мне тут жадае дапамагчы ў стрыме. Зараз трошки трэба пагладзіць, а то як так прыйшла і не пагладзіць кошку. Коська, вітаю. Что такое? Добра. Ну, яна мне над рот ад мышы села. Я зараз не магу нормально. Ну, ты... Яна гуляецца з ім. Выбачце, мне тут ўсё выйшло з-пад кантролю. Так, усё, мне падаецца, ўсё вярталася. Так, нам патрэбны тэхналогія. Мы не вельмі можам прасоўваць шмат тэхналогій, у нас засталося зусім смешная колькасць часу. Калі мы паспрабуем прасунуць нейкую тэхналогію проста самастойна, хутчэй за ўсё у нас гэта не атрымаецца. Таму мы абіраем іншую стратэгію. Мы будзем зараз рабіць тэхналогіі, якія ўжо прасоўваюцца. Напрыклад, вулканізацыя. Яна ўжо зараз у прагрэсе, мы проста ёй дапаможам дайсці. Мне зараз калені топталі, пакуль спёка была, не прыходзілі. Літаральна тое ж самае. Каты зараз нарэшце такія спёка сышла, і яны пачынаюць ужо, ім увагі не хапае, і трэба і паласіцца, і пахадзіць навокал. Дзесьці пабыць. Вельмі шмат увагі ад катоў. Так, законапраект наш. Усё ніяк не можа перайсці ў наступную стадыю. Так, прынтэры і газеты, звязаныя з мелкай буржуазіяй, зрабілі сенсацыю з новага законапраекту. І ёсць некаторае непаразуменне з насельніцтвам, з публікай. Так, Юсуф Афрах скарыстаўся гэтым непаразуменнем для сваіх асабістых мэтаў. Ён лідар якраз такі Юсуф Афрах, у нас лідар тутэйшых. Так, давайте-ка... Можна за нашы грошы перадрукаваць газеты і гэта палепшыць, больш простым зробіць прыняцце гэтага закона. Так, можна проста прадавіць гэты закон далей, і папулярнасць трошкі упадзе лідара. Альбо просто праігнаруем, і гэта знізіць верагоднасць таго, што ён будзе прыняты. Давайте скарыстаемся грошамі, бо мы ж багатыя, правильно? Вау, дзякуй, Локі. Самую эфектыўную эканоміку пабудаваў. Амаль самая эфектыўная эканоміка. Я ўсё яшчэ не вельмі ўпэўнены, што мне з гэтым рабіць наконт біцаў. З-за таго, што я не магу, колькі мне вядома, у мяне не вельмі атрымаецца іх аўтаматызаваць так жа сама, як я аўтаматызаваў узнагароды. Таму я проста буду пытаць. І я яшчэ не зусім ведаю, колькі, на што... Карацей, я думаю, што зараз рабіць так, што кожная біца гэта па тыпу... Нешта у меня лічба нейка была на уме. 10 атрымліваецца 22 біца, гэта будзе 10-660 поінтаў. Гэта не шмат, але я не жадаю, каб галасаванне пераўтварылася за галасаванне толькі біцамі, і тыя, хто маюць біцы, маюць моцную перавагу. Вось. Таму я прапаную табе, Локі, па твайму жаданню на любую гульню я магу дадаць 660 поінтаў. Складана вельмі аб'ясніў, але думка была простая. Куды ты жадаеш адправіць 660 поінтаў, Локі? Так, я пакуль... Наконт нашай эканомікі. У нас прымаецца зараз закон на права жанчын. Першае будзе. Давай паглядзім, што у нас на першым месцы. Так. Дыска Элізіум. Добра. Я дадам яшчэ... Дадаў, яно візуальна... О, так, не, ўсё правильно, ўсё правильно. Я дадаў, яно аднавіцца, калі наступная ўзнагарода будзе прынята. Баем.
Так. Хваля камунізму спадае у свеце, а мы можам сказаць, што з нашай нацыі ўсё будзе ў парадку, супакоіць людзей. Няма чаго іх пужаць, у нас усе задаволеныя былі кіраўніцтвам, таму пытанне такое, крызіса не ўзнікла. Так, і яшчэ у нас ўсё яшчэ не хапае электрычнасці. Чаму вы людзі не ідзеце туды працаваць? Чым ваша праблема? Угу. Ім не хапае грошай. Яны жадаюць больш высокай аплаты. Ну, я заб'ю. Няхай самі вырашаюць неяк. Яно павінна само збалансавацца раней ці пазней. Па нашай эканоміцы у нас бясконца будуюцца ўжо будынкі за прыватны сектар. Я ў гэтым не ўдзельнічаю. Сам час ад часу будую свае будынкі, якія мне патрэбны, але нічога такога. Мы развілі, гэта, мне падаецца, асноўны індустрыяльны цэнтр мы сталі для брытанскай імперыі, адкуль яны атрымліваюць машыны і рухавікі. Так, падвышэнне механізацыі ў тэкстыльных фабрыках стала, ну, вельмі небяспечна для людзей, шмат траўм. Давайте трошки паволім працу іх. Мне было бы няблага дзесьці была вось гэта абарона працоўных, вось гэта прасунуць. Паспрабуем гэта прасунуць наступным законапраектам. Вядомае кафе. Хто такі Салім ібн Утхам? Ён жадае прыняць прафесіянальную армію. Гэта агітатар, які можа паспрабаваць нам прасунуць гэты законапраект, але ён нам не патрэбны. Давайте пад пытанне яго падставім і не будзем прымаць у сябе ў краіне. Перайшло ў галасаванне. Мы будзем самая прадвінутая краіна у гэтай частцы Афрыкі. Ну так, тут ёсць яшчэ астатнія адукаваныя, іншае, але для Сомалі, мне падаецца, увогуле сітуацыя цудоўная. Так, а чаго зноў недахоп? Ну вось, недахоп якраз такі, я зразумеў. Давайте падвысім. Вось, новыя інструменты, стальныя, трошки механізіраваныя. Зараз будзем завазіць. А чаму яна так колькасць упала працоўных? Ім трэба пераадукавацца. З-за таго, што сталі больш складаныя інструменты, іх выраб людзей не хапае зараз, каб гэта падтрымаць. Давайте, можа... універсітэта у нас 3 ўжо. Павінна хапаць. Дзякуй вялікі, Рэгана. Дык вось. Зараз мы змянілі тып інструментаў, якія робяцца, яны больш прадвінутыя такія, трошкі механізаваныя, што робіць выраб іх колькасці значна больш. Тут якая штука? Калі вы звычайна змяняеце тэхналогію выраба, гэта не азначае, што ў вас будзе змяняцца сам тып рэсурса. Яго проста больш выраб атрымліваецца. То бок яны, так скажам, абыгралі, каб не ствараць шмат розных тыпаў рэсурсаў і падтыпаў рэсурсаў. Яны проста пакідаюць адзін тып рэсурсаў, вы яго проста робіце больш. Гэта зараз адбылося. Мы робім меншая колькасць людзей, больш адукаваная, робіць больш інструментаў, большую іх колькасць. Таму што яны закрываюць, яшчэ хутчэй закрываюць патрэбы, якія ёсць у розных краінах. Калі што паглядзець, вось зараз, толькі наша фабрыка па інструментах, па зялёным стрэлкам можна паглядзець, як яна па ўсяму сусвету распаўсюджвае свае інструменты. Толькі 2 фабрыкі, а колькі ўсяго яна пакрывае зараз вось. Тут паўсюль патрэбныя гэтыя інструменты. Ачмурэць, так? І частка з іх ідзе літаральна ў Вялікую Брытанію і выкарыстоўваецца тут. Настолькі папулярныя нашы інструменты. Усё на нас трымаецца, усё на нас. Так, прасоўваецца наперад законапраект. Давайте
Так, зробім. Наступнае. Зноў жа, прытрымлівайся той же самай стратэгіі. Мы просто дабіваем тое, што ўжо прасоўваецца наперад. З-за таго, што няма такой тэхналогіі, якая нам бы што нешта вырашыла за апошнія 5 гадоў, правільна? Мы можам адчыніць сабе яшчэ больш, просто адчынім больш, чым паспрабуем нешта сваё новае зрабіць. Так. Караблі ваенныя робім. А ці мы можам змяніць тыпы, ці будзе гэта варта таго? Ага, мы наадварот страцім, если паспрабуем стальныя караблі рабіць. Вось так мы зробім. На пару яны будуць. Это ўсё яшчэ будуць лінейныя караблі, але іх колькасць падвысіцца. Зноў жа, гаворачы о тыпах. Зараз мы робім караблі на паравой цягі. Але гэта ўсё яшчэ той же самы тып. Давай, законопроект. Прасоўвайся. Усё яшчэ не. Дэбаты. Знайсці кампраміс. Не. Паспрабаваць прасунуць свае інтарэсы. Гэта падзнізіць уплыў інтэлігенцыі. Але верагоднасць падвысіцца. Навошта нам падвышаць верагоднасць, калі мы можам проста падвысіць папулярнасць? Давайте так. Вы не плануеце сабе новый? А чаму вы не жадаеце новых праектаў рабіць? Давайте-ка паглядзім, мы можа нейкія будынкі дадзім ім прыватызаваць. Вось гэта на прыватызацыю адправім. Яны адразу набылі імгненна. Ачмурэлі. Я літаральна паставіў на магчымасць прыватызацыі одну фабрыку. І яна імгненна была набыта. Вось гэта ўключым. І акадэмію мастацтва. Таксама вы можете набываць. Усё, я пераключу гэта на прыватызацыю. То бок, калі будуць грошы у прыватных сектара, яны набудуць у мяне гэтыя будынкі. Пакуль яны гэтым займаюцца, я возьму, таму што я атрымаю адразу грошы за гэта у вялікай колькасці. Давайте мы пабудуем яшчэ што-небудзь. Што-небудзь, на чым мы можам самі зарабіць. Так. Гэта не вельмі прадуктыўна будзе. Плантацыя у нас ёсць яшчэ месца, але людзі чамусьці яго пакідаюць. А чаму вы пакідаеце? Чаму? Дзе гэта паглядзець? Вось. Яны ідуць на фабрыкі працаваць, бо тут на фермах шмат не заробіш. Светлавы гандаль гэта круто, а што на аккаунт паставіць свет на калені праз ізаляцыянісцкую краіну. Вітаю, Дон Дабідон. Не спрабаваў, калі шчыра. Бо выйграць зараз яны, скажем так, яны перабалансілі раней за любую краіну, за любы камень вы маглі перамагчы месяцаў 7-8 таму. Калі вы, давайте зараз паднізім падаткі, а то мы заробак у нас занадта высокі. Дык вось, вы маглі літаральна любы камень перамагчы паўсюль, толькі абраўшы проста сабе нейкага пратэктара, хтосьці, хто будзе прадаставіць вам доступ да свайго рынка. Напрыклад, вось гэты камень. Вось гэты камень, ён зараз знаходзіцца пад кіраўніцтвам Нарвегіі. У ім няма амаль нічога. Насельніцтва складае 500 000, што ўжо да халеры, калі шчыра для іх. Вось. За гэты каменьчык можна, у прынцыпе, быць адной з вядучых дзяржаў. Але ёсць справа ў тым, што яны прыбралі гэту магчымасць, што ты не можаш абраць, калі пажадаеш. І патрэбна такой варыянт, калі вы за ізаляцыяністаў спрабуеце перамагчы. Гэта патрэбна вялікая дзяржава, нейкая з сваёй унутранай магчымай развітай, скажем так, вялікай тэрыторыі і вялікай колькасцю насельніцтва. Тэарэтычна магчым. За Кітай можна так зрабіць, то бок трэба ўнутраны рынок. Так, патрэбны вельмі вялікі ўнутраны рынок. З Расею, мне падаецца, таксама такое будзе магчыма. Магчыма, нават справа ў тым, што за Амерыку вы пачынаеце у
такім разбітым стане, то бок тут 2 альбо 3 фракцыі, плюс яшчэ у вас разбіраецеся вы з гэтымі самымі, з мясцовымі, скажем так. Вось, займаецеся сваёй звычайнай каланіяльнай палітыкай. Вось, але мне падаецца за іх таксама магчыма. Дзе яны там змяшчаюцца? Да нідзе, я не ведаю. 500 тысяч занадта шмат для гэтага вострава, мне падаецца. Ісландыя, калі шчыра, ну, і то больш зразумела, дзе яны тут тусуюць. Ось, Рэйк'явік. Неблага было бы... Ну ладно. Калі мы за таго, што мы хутчэй за ўсё скончым забег гэты хутчэй, чым скончыцца сам стрым, час падыдзе значна раней. Ну, у сэнсе, што гульня скончыцца раней, чым скончыцца стрым. Я думаю, пачаць за штосьці гэткае паспрабаваць таксама. Мне падабаецца варыянт абраць выпадковую краіну, але калі у вас ёсць ідэі, за што мы можам пагуляць і што мы можам паспрабаваць, то закидывайте ў чат, можам паспрабаваць, там вырашым. Ось, пакуль час ёсць, у нас засталося апошнія 5 гадоў. Паспрабуем праціснуць як мага больш законапраектаў, якія пашыраць нашы яшчэ права нашых жыхароў. Так, найвышшыя стандарты. Канцлер Фарак Дорек чакае такой же самы высокі ўзровень кампетэнцыі ад яго міністраў, які ён сам патрабуе ад сябе ў сваёй працы. Зараз канцлер звяртае сваю ўвагу, каб назіраць за асабістым механізмам у машыне ўрада. Не механізмам шесцярні. Так. Ёсць. Вітаю, мы атрымалі галасаванне жанчын, то бок поўныя права жанчын. Яны маюць права на працу, на ўласнасць і на галасаванне. Гэта максімальна, чаго можна атрымаць у гэтай гульне. Так. Декрі мне не патрэбна. Кошт шляхоў. Давайте вось гэта. Няхай ён займаецца гэтай частку. Так, іміграцыйная сістэма прывабная для тых, хто пазбягае са сваіх асабістых нацый. Давайте не будзем гэтага прыймаць, ён жадае Савецкую Рэпубліку усталяваць тут. Там столькі цікавых краін. Я паспрабаваў забег за Аргенціну не так даўно, ачмурэць. Там па тыпу гістарычныя свае падзеі, нейкія там персанажы, свае асабістыя эвенты, якія звязаны толькі з ёй. Я даведаўся пра гісторыю Аргенціны больш, чым за ўсё сваё папярэдняе жыццё. А вось. Па тыпу там літаральна праблемы, з якімі сутыкнулася Аргенціна таго перыяда. Пачні за нейкі дамініон, выйдзе з-пад кантролю сюзерэна ды падамне мясцовыя краіны пад сябе ці мінулага сюзерэна. Тут пытанне за каго? Па тыпу, якую краіну абраць? Я думаю, што хутчэй, ну, па тыпу, варыянт неблагі. Я не ўпэўнены, што я спраўлюся з тым, каб падамнуць варыянтам, не абавязкова. А тым больш, што з сюзерэнам, калі ўзяць сюзерэна, у залежнасці ад сюзерэна, калі шчыра. Таму што калі ты сюзерэн Расіі, то яна падавіць цябе проста імгненна. Ну, ты, па тыпу, любое, ты сябе асабіста тут выдзеліў, там, Фінляндыю, напрыклад, і спрабуеш сабе атрымаць яшчэ тэрыторыю ад Расіі. І табе прыходзіць колькі там 700 батальёнаў супраць тваіх 10. Ну, па тыпу канец гульні. Адразу імгненна. Новую Зеландію, неблагі варыянт. Цікава, як яна пачынае, я не ўпэўнены. Трэба паглядзець будзе. Вырабы і агітацыя. Узаемадзейнічанні з сацыяльна-дэмакратычнай партыяй Юсуф Афрах, гэта ў нас лідар тутэйчых, зрабіў дамову на вельмі танныя памфлеты ў падтрымку сваёй партыі. Ну, няхай. Індыя, Новая Зеландыя, якія яшчэ варыянты? Індыя, яна пачынае адразу уся Індыя разбіта на маленькія кавалкі. То бок, ну, трэба там прыйдзецца абіраць не ўсю Індыю, а нейкую адзін кавалак гэтай усёй Індыі. І яшчэ 2 варыянты па тыпу. Ну так, там мы можам абіраць, атрымліваецца з усіх іх. То бок кожны рэгіён гэта свая асабістая краіна будзе. Мы можам выйсці поўнасцю з-пад кантролю брытанскай імперыі, калі мы так пачнем, тэарэтычна. Не, мне падаецца, нават гэтага абраць не магу. Альбо магу, трэба глядзець.
каб мець свае асабістыя палітычныя варыянты. Вось у гэтым калі што яшчэ вельмі важная рэч, раней магчыма было быць пратэктаратам, не пратэктаратам і атрымаць доступ да рынку. Зараз гэта можа зрабіць толькі сюзерэн, то бок мне патрэбна, каб шыі здагадаў, ну шыі гэтага самага майго сюзерэна здагадаўся, што па тыпу, а давай-ка я дам табе доступ да рынку, але не буду полностью контролировать твои палітычныя дзеянні. Канада ці Ост-Індыя. Угу. Добра. Атаманская імперія даволі цікава. Угу. Мне яшчэ падаецца, будзе даволі цікава за Егіпет пагуляць. Магчыма. Альбо за Японію. Я глядзеў, як Локі гуляе за Японію, мне было цікава, як за Японію пагуляць. Мне падабаецца варыянт з Новай Зеландыі. Яны так трошкі асабіста сабе там сядзіць. Але, магчыма, яны могуць быць як вельмі цікавымі, так і вельмі сумнымі з-за асобістых падзей. Там як трапіць. Я ўвогуле трэба ведаць гісторыю трошкі гэтай краіны, з якімі праблемамі яна сутыкалася тады. Так, у нас праходзяць выбары. Хутчэй за ўсё пераможа ліберальная партыя з вялікай перавагай. 80% галасоў толькі за яе. Радыо на рынку не хапае. І тэлефонаў, але мы не маем на гэтай тэхналогіі, на жаль. Пачакайце-ка, у Французскай рэпублікі Варшангалія Прайзен. Што? Пачакайце. На мяне збіраецца паўстанне Варшангаль. А дзе яно? А дзе вы яго бачыце? Скажыце мне. Ведаеце, якая цікавая рэч? Карацей, што адбываецца зараз? У нас засталося, на жаль, шкада, гэта не адбылося раней. Паўстанне Варшангалі, то бок у падтрымку мяне. Я в Варшангалі. Гэта ўсё тэрыторыя сучаснай Самалі, але зараз мы знаходзімся па тыпу 4 розныя фракцыі. Справа ў тым, што тут падымаецца на гэтай тэрыторыі паўстанне. Паўстанне Варшангалі, то бок мяне. І зараз яго збіраецца падавіць Францыя. Я быў бы шчаслівы дапамагчы ім, таму што гэта свае, так? Але ёсць праблема. У мяне ёсць, давайте палічым. У мяне ёсць прыкладна 15 батальёнаў, я магу сабе яшчэ іх пашырыць тэарэтычна. А супраць мяне будзе 660 батальёнаў і 277 адзінак флота. А чмурэць. Ну, то бок, тэарэтычна, калі б яны паўсталі, яны бы проста мы атрымалі бы як сабе кавалак, які б мяне падтрымліваў, але я яго ўтрымаць ніяк не змагу. Слаўная вайна будзе, але гэта яна вельмі хутка скончыцца. Мы ў гэта не лезем. Не, давайте мы па тыпу... мне яшчэ падабаецца гэта... Калі адбываецца нейкі канфлікт, у вас ёсць магчымасць падтрымаць нейкія з бакоў, нават калі гэта вы не маеце прамога ўдзелу ў канфлікце, і сказаць па тыпу не проста мы станем на іх бок, а можна проста сказаць па тыпу малайцы, падтрымліваем. Я скажу, што я падтрымліваю. Просто, я па тыпу бліжэй палітычна вось да іх. Маё меркаванне. Гэта можа змяніць пазіцыю некаторых краін. Яны могуць як пайсці на мой бок, так і перадумаць. Новая. Лайк за паўстанне. Дакладна. Мы лайкосикам паставім і палец уверх. Толькі актыўных дзеянняў мы ніякіх прадпрымаць не будзем, бо мяне там раздавяць, калі я нават паспрабую. У нас нават няма чаго прапанаваць ім. Можна падтрымаць іх у палітычнай гульне. Мне падаецца, гэта не зменіць ні меркаванне Францыя ніяк. Яны па тыпу, 10 батальёнаў больш, 10 батальёнаў менш. У нас, мне падаецца, ўсё яшчэ недахоп электрычнасці. Але не. У нас не хапалі лінейных караблёў. Яны ўсё яшчэ... Дзесьці будынак з ім быў.
Дзе ты? Ага, у яго нармальныя заробкі. А вы не збіраецеся, калі ласка, прыватны сектар, вы не плануеце яшчэ пашыраць сабе? Не плануюць. Выбары. І вайна. Добра. Так. Пачакайце-ка. Гэта паўстанне у Лахеях. А, ну, гэта херня. Гэта не тое, што нас цікавіць. Змяніць, рэфармаваць дзяржаву. Можна атрымаць сабе трошкі легітымнасці, перафармаваць урад, але я не буду гэтага рабіць. Мне падабаецца як ёсць. Далей, давайте, што мы яшчэ паспеем. У нас ёсць некалькі гадоў да канца. Мультикультуралізм нават і не блізка будзе. Можна. Права працоўных. Давайте паспрабуем. Гэта радыкалізуе індустрыялістаў, яны будуць вельмі задаволеныя. Але каго гэта бянтэжыць, правильно? Давайте прасунем права працоўных. Па інстытутам у нас усё добра. Так. У Лахеях паўстанне хутка скончылася. Паўстанне ў Варшангале развіваецца. Але вось зараз усё перайдзе ў вострую фазу. Зараз усяму кабзда тут прыйдзе. Оп. І чым яна скончылася? Вы ў вайне? Дыпламатыя? Ну так. Давайте. А я магу паназіраць за падзеямі ўвогуле? Так, у ядраныя адносіны. Яны вельмі добра да мяне адносяцца і не здзіўлены. На жаль, я не змагу неяк дапамагчы ім, таму што калі я гэта палезу, то мне кабзда дакладна. Мы ўсе з'яўляемся кавалкамі аднаго вялікага Самалі. Магчыма, калі б я браў іншую, больш агрэсіўную стратэгію з самага пачатку, а не, пачакайце-ка, за гэтую краіну, дакладна за гэты кавалак зямлі я бы нічога не зрабіў. Калі б я быў вось тут, напрыклад, мой пачатак быў, то можа у мяне было бы эмоцыі, каб атрымаць сабе армію і захапіць вось гэтыя кавалкі сабе. Магчыма. Трэба ў наступны раз трошкі яшчэ больш пасядзець, паразважаць у самым пачатку, што мы будзем рабіць, нейкі план зрабіць па захопу, асабісце, калі у вас нейкая падзеленая дзяржава. Мне падаецца, яна адразу мела кагосьці ў сябе, напрыклад, зараз Маджартін, так, пад кіраўніцтвам Егіпта ўвогуле. Ё-маё. Гэтыя, хто ў вас галоўны? У вас... Вы незалежныя? Не халера сабе. А, ну таму у вас так усё дрэнна. Мел. Так, вы у нас... А, ну вось паўстанне, якога таксама няма ніякага кіраўніцтва, у сэнсе, што няма ніякай дзяржавы над імі. Ось, нас выцягнула літаральна толькі тое, што нас захапіла Брытанская імперыя. Пры гэтым захапіла без такога, што па тыпу ўсё вы будзеце рабіць толькі тое, што мы вам скажам. Не, яны з нас нават падаткаў не бяруць, нешта такое. Так, яны з нас нават падаткаў не бяруць. Проста жадаюць, каб мы ўдзельнічалі ў іх рынку. Абавязкова. Вельмі прыемна з іх боку, таму што гэта асноўнае, з чаго мы зараз заробак атрымліваем. Так. Працоўныя саюзы пачынаюць кароткія страйкі і працуюць па правілах, каб націснуць на ўрад, каб яны прапусцілі абарону працоўных. Нягледзячы на тое, што іх метады выглядаюць эфектыўнымі, яны перашкаджаюць нашай індустрыяльнай эканоміцы. Давайте, няхай робяць страйкі. Ладьце страйкі далей. Так. І нягледзячы на тое, што мы увогуле зараз у мінус па грошах, я знізіў нашыя падаткі да мінімума, у нас усё роўна занадта шмат грошай. У нас ёсць невялічкая праблема, мы занадта шмат зарабляем. Трэба пабудаваць нешта, таму што гэтыя грошы не павінны так ляжаць. Рухавікі не вельмі карысна зараз. Давайте новую індустрыю нейкую адчынім тут. У апошні момант. Давайте ежу. Зараз тое, што я падвысіў сабе паліцыю, можна нават было бы яшчэ...
У мяне ж мне нават трэба было не паліцыю падвышаць, мне было патрэбна падвышаць гэтых самых. У мяне няма такога нават. Мне патрэбна была альбо сакрэтная паліцыя, альбо нешта такое, што даглядала бы за паўстаннямі. У мяне такога няма, таму у прынцыпе ну няблага, што радыкалаў не занадта шмат сярод тых сярод індустрыялістаў, таму што гэта магло бы выліцца ў рэвалюцыю. Так, індустрыялісты дамовіліся на дамовы з працоўнымі. Так, каго мы падтрымаем у гэтым выпадку? Давайте падтрымаем, каб верагоднасць была вышэй, падтрымаем працоўных. Трошкі будзем прасоўваць іх зацікаўленасць. Такім чынам, верагоднасць таго, што прымуць, будзе значна вышэй. Але будзе больш павольнай. Там трошкі будуць у іх канфлікты паміж сабой. Это няблага. Справімся. Лідар індустрыялістаў сышоў. Хто на место яго? Замест яго зараз дэмакрат Абдикарим Валашма. Ён вельмі падтрымлівае, ну так, ён такі дэмакрат. На жаль, я не паглядзім, што яшчэ можна прасунуць, з ім можна будзе яшчэ цікава нейкія законы прасунуць. Зброеныя сілы незадаволены уключэннем інтэлігенцыі у кіраўніцтва нашай краіны. Ну, давайте выкарыстаем наш аўтарытэт, каб трошкі супакоіць іх усіх. А то, каго мы не падтрымаем, іншыя будуць незадаволеныя. Навошта нам такое, правильно? Няхай разбяруцца. Так, Францыя... Мы пакуль я тут тое-сёе, і я не заўважыў, як Францыя падавіла паўстанне. На жаль, зараз гэты кавалак Самалі мяне не вельмі любіць. Хутчэй з-за таго, што я ніяк ім не дапамог. Так. Шматабяцальныя члены працоўных саюзаў, падтрымшчыкі законапраекта і блізкія саюзнікі Сірсі Амана Каліба, лідара гэтых самых працоўных саюзаў, яны замешаны ў нейкім карупцыйным скандале. Ну, знайшлі момант, знайшлі... Блин, мне прыняць яго хочацца. Ну, давайте вось гэта возьмем. Мы трошкі самі скарыстаемся гэтымі сувязямі яго, каб атрымаць сабе перавагу у прыняцці гэтага закона. Ды ўвогуле, французы. Каб не французы, то мы бы ўжо дамовіліся, можа, нешта ну, раней, насамрэч, Маджарцін належала Францыі. Гэта... Блин, я це зачыніў. Так. Што гэта за рух? Давайте няхай патрымаем яго, калі раз'ем. Маджарцін таксама частка Самалі, мы бы яго маглі атрымаць. Але вось гэтую штуку літаральна ўжо частка Францыі. То бок гэта нават не калонія нейкая, яны ўжо ўключылі гэта ў сваю тэрыторыю, зараз яшчэ можа пачнуць бюракратыяй сваёй распаўсюджвацца і у вынікі ўключыць увогуле ў сваю краіну цалкам. З Маджарцінам так не адбылося, Егіпет раней і Атаманская імперія яны прыйшлі раней. Там у пэўны момант атрымалася так, што Егіпет стаў дастаткова моцным, ён быў калоніяй Францыі і стаў дастаткова моцным. Калі што, гэта не мясцовая гісторыя, скажем так, тое, што адбылося па апошніх падзеях. Егіпет стаў дастаткова моцным, што выйшаў з-пад кантролю Францыі і стаў асабістым. І забраў сабе Маджарцін, калі выйшаў з яе. Осталося 3 гады. То б яшчэ мы такого пабудаваць паспелі бы. Давайте ўжо просто херачыць што-небудзь, пакуль магчымасць ёсць. Выбухоўку. Гэта зробім. Ідзе галасаванне. У Лахеях зноў паўстанне. Яны там галадаюць, у іх там вялікія праблемы.
Яны літаральна абодва бакі галадаюць, таму іх і бясконцае паўстанне. Паўстанне буржуазнай рэвалюцыі. Складана ім там. Так, страйкбрейкеры. Індустрыялісты аплацяць групе узброеных мужикоў, называючых сябе прыватнай інвестыцыйным прыватным даследуючым агенцтвам, каб спыніць агітацыю працоўных саюзаў. Так, давайте спынем іх. Блин, калі не злаваць, можна па тыпу даць індустрыялістам рабіць, што яны робяць, але гэта паскорыць толькі прыняцце гэтага закона, што цікава, то бок мы можам атрымаць сабе бонус на прыняцце закона. Вось, але гэта не вельмі спадабаецца працоўным саюзам. Што я, в прынцыпе, магу сабе дазволіць. Давайте дадзім індустрыялістам рабіць, што яны робяць. Гэта не вельмі прыемна, але яны стануць трошкі больш лаяльнымі, самі індустрыялісты, таму што я жадаю ім яшчэ адзін закон прапіхнуць, які ім не спадабаецца. Вось, пры гэтым працоўныя саюзы і так мяне добра падтрымліваюць, бо я у апошнім часам усе законапраекты прасоўваю, якія ім падабаюцца. Галасаванне ідзе. Апошні этап. Дэбаты па закону праваліліся, на жаль. Гэта трошкі запаволіць прагрэс. Што мне па тэхналогіях? Ну вось гэту я ўсё прасоўваю, якая тэхналогія мне не вельмі патрэбна. Што гэта? Так. Што гэта за толькі што мы атрымалі такое? Surf's Up. Пачынаючы як серфдом, гэта па тыпу як яны? Па тыпу як крепасныя крысціяне, вось гэта, альбо гэта могуць быць рабы ў розных краінах па-рознаму, але гэта агульна і мае ангельскае слово, вось гэта серфдом. Гэта па тыпу чалавек прывязаны да зямлі, гэта літаральна амаль рабы, альбо не рабы, ну нешта блізкае да гэтага стану. Людзі, якія працуюць на нейкага уладара, гаспадара, які, ну, імі валодае літаральна. Дык вось, гэта ачуўка даецца, калі вы атрымаеце вось гэты закон абароны працоўных, калі вы пачалі увогуле з вось гэтага стану, то бок вы прайшлі ўвесь шлях да максімуму, развілі права працоўных у сябе ў краіне. Самага нізу. Так. Добра, яшчэ ёсць адзін закон. То мы яшчэ паспеем такога прасунуць, чаго яны не будуць чакаць. Яны напужацца не паспеюць. Давайте што-небудзь яшчэ прасунем. Гэта будзе доўга прымацца. Хутчэй за ўсё. Падтрымка ёсць, але недастаткова высокая нейкая. Што дзіўна, насамрэч. Аграрныя арыстакраты. А гэта ў нас інтэрвенцыя, то бок няма прыярытэту для ніякай індустрыі. Не будзем тады гэтага рабіць. Давайте яшчэ што мы можам. Ну што? Давайте паспрабуем. Блин, не атрымліваецца. Да што ж вам такога? Сакрэтную паліцыю. Не. Таксама часу няма, ёсць 3 гады толькі. А ў прынцыпе нічога такога я і не зраблю. Гэта не прасунецца дакладна. Давайте рызыкнем, паспрабуем прасунуць законы для гэтых самых пенсій, карацей, для старых. Максімальная сацыяльная падтрымка насельніцтва, якую толькі можна дасягнуць у Вікторыі 3. Выплаты хворым, старым, вось гэта ўсё. Закон гэты пройдзе, калі пройдзе, то са скрыпам такім вельмі складаненька. Тут галоўнае, каб не было паўстання сярод
гэтых самых сярод індустрыялістаў, бо яны зараз мінус 20, яны павінны быць незадаволены, просто жесть. Я здзіўлены, што яны ўсё яшчэ не спрабуюць паўстаць. Старыя ветэраны падтрымліваюць пенсіённую рэформу, збіраючы узброеныя сілы, каб падтрымаць яе. Так. Возьмем гэта, бо верагоднасць падвышаецца на 20%. Другая котка прыйшла запытаць па каленках. Усё мінус каленкі. Мае супакоіліся. Яны зараз яны патрабавалі ўвагі, але яшчэ яны насіліся навокал. Ім было трошкі сумна. Ой, зараз супакоіліся, разлегліся, адпачываюць. Пенсіі маюць. Зараз, дзякуючы ўзброеным сілам, пенсіі атрымалі вельмі добры прагрэс. Кіруючы рука, землеўладальнікі бянтэжацца, што, магчыма, без працоўных дамоў, якія могуць даглядаць за старымі, у іх не будзе хапаць дастатковага кіравання, якія яны бачаць для болей нізкіх класаў. Так, кіраванне ў сэнсе па тыпу настаўлення ад больш багатых. Так, бедным больш не патрэбна ад вас ніякага кіравання, таму давайте-ка скажам, ідзіце-ка вы хопіце гэтых патэрналісцкіх настрояў, а вы ім не тата, не бацька і ніхто ўвогуле. Так. Занадта шмат ваеннай сілы было выкарыстана паліцыя, не ваеннай узброенай сілай. Давайте-ка не падтрымаем гэта паліцейскіх. Мы знізім наш інстытут паліцейскі, падаслабім яго, але мы можам яго ў любы момант вяртаць назад, калі нам спатрэбіць. Вось. Французская French flu. Французская лихорадка, карацей. Хвароба распаўсюджваецца у Гуене. Хто ты, ідзе ты? Гуена? Где гэта, калі ласка? Покажи мне. Гэта вось... Не. Вось у гэтай. Усё ж такі во Францыі. А то я не показала мне, быццам бы яно каля мяне. Спадзяёмся, што до нас не дойдзе. Яно во Францыі. А мы тут. Поехали далей. Усяго пару гадоў засталося, мы, можа, паспеем яшчэ пенсіі прапіхнуць. Вольныя рукі. Зачыненне працоўных дамоў з прыняццем вось з пакіданнем слабых законаў. У нас былі слабыя законы на абарону працоўных. То бок яны нейкія былі. Нават не працоўных, а па тыпу проста грошыкі вам плацілі. Але гэта былі працоўныя дамы па тыпу вы ўсё яшчэ працуеце, але вас даглядаюць больш багатыя. Вось, і атрымліваюць за гэтага нейкія плюсы. Вось. І некаторыя жыхары бянтэжацца, што з-за таго, што гэтыя дамы прабяруць, колькасць крымінала вырасце, таму што самыя бедныя члены супольнасці дзяржавы ўжо не будуць трымацца ў гэтых інстытуцыях. Так. Гэты страх... Мне ўсё дрэнна. Усе варыянты дрэнныя, якія не бяру, але я буду абіраць той, які пашкодзіць законапраекту менш за ўсё. Страх бедных дакладна тое, што і прывяло да гэтага бесчалавечнага закону. Я дакладна не ўпэўнены, што гэта за дамы працоўных, калі шчыра. Я не зусім разумею, пра што ідзе гаворка, але яны ўзгадваліся яшчэ там падаецца, у самім законе нават. Слабыя законы, вось гэтыя. Урлос. Где вы там? Законы. Слабыя законы. Вось. Трамс, я не памятаю, хто гэта такія. Карацей, рознага зброда рознага прыбраць з вуліц і адправіць у працоўныя дамы.
гэтага каштуе. То бок мы плацім грошы, каб ну, гэтых людзей прыбіралі з вуліц і яны не па вуліцах хадзілі, а недзе працавалі. Але як гэта выглядае, я не ўпэўнены. Так. Помпы. У нас тэхналогія вывучылася, якая зноў жа нам нічога не дае. Таму што у нас нафты няма. А што бы мы такога маглі? Давайте сацыяльнае нейкае. Цэнтральнае планаванне. Давайте. Дапаможам гэтай тэхналогіі развіцца. П'еса наконт новага законапраекту, якая падвысіць яго, можна падвысіць папулярнасць яго. Давайте прымаем. Застаецца літаральна ўжо менш за 2 гады. Калі мы пенсію ўвядзем у нашай краіне, то я лічу, гэта такая перамога. Не патрэбна кантраляваць увесь сусвет, калі ты літаральна з пясочніцы зрабіў пітнейчую невялічкі кавалак. Хоць, ну такі, не, насамрэч нармальная такая дзяржава па памерам. Вядома, што не такая гіганцкая, як нейкі Егіпет альбо нешта такое, але ўсё ж такі. Вось. Пітнейчую краіну індустрыяльную, у якой ёсць абарона людзей, это, мне падаецца, саму па сабе поспех. Так, індустрыялісты бянтэжацца наконт прапановы пенсій, пенсіоннай рэформы, якая дае працоўным саюзам больш уплыву ў розных дамовах. Так, так і павінна быць наш варыянт адказу. Гэта павінны быць правы, а не прывілеі. У нас у прыватнага сектара... Чаму у прыватнага сектара ён нічога не будуе? Мне падаецца, грошай хапае. Няўжо не хапае месца? Ды не, і інфраструктуры хапае. Чаму мы не будуем? Скажыце-ка мне. Няўжо нічога ўжо не прыносіць вам грошай? Давайте, можа, за свае грошы пабудуем яшчэ адзін порт. Павялічым яго. Потому что, мне падаецца, іх трошки абмяжоўвае тое, што кошт тавараў. Кошт тавараў з-за таго, што мы знаходзімся далёка ад сваёй галоўнай, скажем так, як яна, метраполіі, то наш асноўны шлях гандлю — гэта караблі. І нам, па тыпу, чым больш... калі у нас не хапае канвояў, якія бы суправаджалі гэтыя караблі, то у нас атрымліваецца і зніжаецца гандаль нават унутры краіны. Так... Разглядание закона пайшло. Нас ужо 1,2 мільёна, што ў 12 разоў больш, чым было на пачатку. Мы яшчэ статыстыку ў канцы паглядзім. Пачу дадаць да гульні, які пашырае яе да 1950 года, дадае фашызм як дзяржаўную палітыку, да івенты, якія вядуць да другой сусветнай. У іх ёсць асабістая серыя гулен Hearts of Iron, якая поўнасцю расказвае пра перыяд з 1930 года па канец другой сусветнай, трошкі далей, там 1950, мне падаецца, вось гэта яно. Вось, можа трошкі далей. І гэта іх асноўная серыя. Я бы хутчэй, я вось чакаю Hearts of Iron 5, таму што мне ў 4-ю непрыемна гуляць зараз. Яна як Crusader Kings 2 альбо Victoria 2, ну па тыпу састарэла ўжо трошкі маральна. Хоць і вельмі глыбокая, і да яе ўсё яшчэ дадаткі выходзяць, проста яе ўжо незручна гуляць. І яна не прыгожая ўжо. Проста нельга наблізіць і паглядзець, глядзіце, як нічога. Чу-чу. Кайфы. Так. Вось гэтага не хапае. Таму і Hearts of Iron 4 гуляць ужо, ну, трошки такое сабе. Телеграф. Цудоўна.
тое, што мне не патрэбна. А так-то ўвогуле, калі паназіраць, тут хапае маленькіх дэталей, такіх графічных і ўжо, я скажу, у асноўным з-за таго, што гульні гэтыя гіганцкія па сваёй колькасці механік і ўсяго, вельмі зручна мець вось гэтую сістэму падказак, які яны пачалі ўводзіць. Мне падаецца, першай была Crusaders Kings 3. Калі ты абіраеш падказку, наводзіш яшчэ, яна замацоўваецца і гэтак далей. Ты можаш прачытаць усю сістэму без неабходнасці ісці на вікі. Вось гэта вельмі камфортна. Не тое, там эканоміка нулявая, а тут 100 гадоў рыхтуешся і залетаеш у другую. Ага, я зразумеў. Па тыпу, каб змяніць пачатковыя гэты самы статус. Не, там-то эканоміка не нулявая, але яна вельмі пра вайну, скажем так. То бок няма такога, што вы вельмі рознымі тэхналогіямі пачынаеце вайну. Не, там па тыпу, я больш распавядаю тым, хто не ведае. У Hearts of Iron там ідзе ўжо ўзровень па тыпу. Які ўзровень, наколькі у вас новай прататып падводнай лодкі там, напрыклад. Якія яшчэ тэхналогіі трошкі мелкі. То бок усе мелкія дэталі, якія змяняліся на працягу другой сусветнай у тэхналогіях ваенных, яны там улічаны і прадуманы па тыпу, вы можете гэтым кіраваць. Вось, тут жа мы па тыпу атрымліваем агульна. Вось. Першая сусветная, тут няма такой падзеі. Яна бываюць войны, сусветная не абавязкова. Вось, яна як адбудзецца. Вось. І другая сусветная па тыпу, нават зараз у нас не было ніякай первай сусветнай нават. Там народ не было такога, што раздзел было ўпаў Еўропы. Не, ўсё, ў прынцыпе, там спакойна. Зараз мы гэты івент аглядзім. Так, Эфіопія. Кніга, забароненая ў Эфіопіі з-за сваіх агрэсіўных законаў, была прынята ў нашага публіцыста. Па законам Вашынгтоне гэта дазволена друкаваць, таму мы друкуем. Нягледзячы на тое, што Эфіопіі гэта не спадабаецца. Вось, тут па тыпу... Не, тут зараз свае разборкі нейкія ідуць. Што гэта у нас? Францыя зараз спрабуе Скандынавію захапіць. Але няма такога, што па тыпу міжнародны канфлікт гіганцкіх маштабаў, так? Вось такога няма. У нас быў сусветны канфлікт у гэтай партыі за Самалі, але ён быў дзесьці гадоў 40-50 таму. Ось тады была самая жара, калі мы тут плавалі па ўсяму сусвету з нашымі 4 батальёнамі і дапамагалі брытанскай імперыі. Так, прамова Ксірксія Амана Каліба была вельмі спадабалася. Так, цудоўна. Спадабалася. Мы зараз пенсію атрымаем. Так, Аўстра-Венгрыя перастала быць імперыяй некага спадчынніка трону, якога можна бомбай забіць. Угу. Ну, тут па тыпу, у нашым выпадку Аўстра-Венгрыя ўвогуле стала камуністычнай. Вось такая штука. Так што, калі што, каб вы ведалі, мне падаецца, сярэдні ўзровень жыцця у Аўстра-Венгрыі камуністычнай 19,8. Багатыя, у іх вельмі дрэнны стан, яны вельмі нізкі ўзровень жыцця, але іх не толькі шмат, я так разумею, хутчэй за ўсё. У нас ўзровень жыцця 21 на 2 амаль, на 1,2 больш. Гэта даволі вялікі разрыв. То бок мы жывем зараз лепей, чым яны. Для параўнання, Францыя зараз 16,9 ўзровень жыцця, у нас 21. У нас людзі жывуць лепей, чым у Францыі. Брытанская рэспубліка таксама. У нас сітуацыя, мы увогуле вельмі развітая краіна, калі глядзець па нашаму насельніцтву. І даволі адукаваная. Ну як даволі, для рэгіёна мы ўвогуле амаль самая адукаваная. Але, так, яшчэ да Еўропы нам трошкі дацягнуцца прыйдзецца. Каб у нас толькі час быў на гэта. Доступ да рынку нізкі. Чаму? Так. Не, выглядае так, быццам бы хапае.
Канвою. Зноў, вось канвоі, я толькі будую порт, і у нас зноў скончваюцца канвоі. Я не вельмі разумею, як гэта працуе. Давайте 2 порта яшчэ дабудуем. Ёсць пенсіі. Цудоўна. У нас ёсць пенсія. У нас краіна ачмурэць. Самаліленд. Людзі сюды прыязджаюць як у гэта самае. Паглядзіце, людзі, я ўпэўнены, людзі з Брытаніі едуць сюды паглядзець, як людзі жывуць. Цудоўна. Ну, у прынцыпе, гэта пайшоў апошні год. Я не паспею прыняць ніякі законапраект. Гэта вядома. Я зараз будую 2 порты, але яны зноў жа мне не толькі патрэбныя. Ну, пабудую, таму што магу. Што гэта такое? У мяне такога не было. Подпідок. Ты што? Мець як мінімум 8 ўзровень порта і экспартировать як мінімум 2500 опіума ў іншыя рынкі. Складаныя ачыўкі. Добра. Як скажаце? Ну, нам опіума, калі шчыра, у нас жа няма опіума. Опіум пастаўляе Брытанская імперыя. Так што нам пашанцавала. Так, порты у нас яшчэ пашыраецца адзін. Канвояў будзе трошки больш. Угу. І ўсе гэтыя канвоі імгненна зніклі. Літаральна, у нас стало на 110 канвояў больш, і яны імгненна просто вось як былі, і так і зніклі. Я не ведаю, гэта халера працуе. Гэта пашырае маем, можам... Я не разумею. Гандлёвыя не пашырае. Я не разумею. Давайте будаваць, вось літаральна, зараз эксперымент паставім. Я сабе падвышу яшчэ падаткі, каб мы ў дэфолт не ўляцелі ў апошні год. Пабудуем яшчэ 2 порты. І паглядзім. Бо літаральна, новы порт знікаюць імгненна ўсе канвоі. Цэнтральнае планаванне. Добра. Што мы можам яшчэ пасунуць такога? Пакуль тут пашырэнне не пайшло, можа ваенныя тэхналогіі нейкія карысныя ёсць. Ваенная статыстыка. Нахрен не патрэбна. Вось, паравыя турбіны. Не паспеем до конца, але чаму не? Усе канвоі адразу на гандаль ідуць. Распаўсюджванне французскай лихарадкі. Калі яна скончыцца. Так. Яна з'яўляецца ў Аршангале, падвышае смяротнасць на наступныя 6 месяцаў. Нас могуць ударыць наступная хваля эпідэміі. У нас ёсць рашэнне, што рабіць з эпідэміяй. Так, рашэнне нашае. А чаму ў мяне няма? Вось, адказ на эпідэмію. Строгі локдаун на 5 месяцаў. Мінус 50 заробкаў усяго увогуле. Так. Дыстанцыраванне і маскі. І забіць і пакінуць як ёсць. Давайте жорсткі локдаун. У нас насельніцтва не тое, каб шмат, і нам трэба яго трымаць. У нас усяго 1,2 мільёна чалавек.
І яны амаль усе мігранты, то бок у нас краіна можа вельмі змяніцца. Зараз мы пойдзем у мінус па грошах вельмі моцна на 5 месяцаў. У прынцыпе тут гульня і скончыцца, як толькі мы выйдзем з пандэміі. Так, заробкі людзей зараз упадуць. Так, у людзей зараз з-за таго, што яны не ідуць на працу, жорсткі локдаун, то колькасць грошай і іх узровень жыцця пачынае падаць. Вось, але мы такім чынам прасцей перажывем пандэмію. У нас будзе менш смяротнасці. Так. У ІСАК забаранілі нейкую кнігу. Па нашым правілах гэта друкаваць можна. Няхай друкуюць. Навошта мяне кожны раз гэта самае пытаць? Няхай друкуюць. Так. Эканоміка не развіваецца ў гэты момант, але мы плюс-мінус 10 утрымліваемся. Так. А каму званіць звон? Парах Дорех, лідер мелкай буржуазіі. Што? Ён... Я зразумеў. Ён... Слова просто выкарыстана expired, па тыпу срок годнасці ў яго выйшаў пасярод кампаніі, але справа ў том, што ў яго не срок годнасці выйшаў, ён памёр пасярод кампаніі і пакінуў ліберальную партыю без свайго вядучага палітыка. Так. Няхай будзе іншы персонаж, мы там ўсё роўна не вельмі ўплываем. І гэта не ўплывае на нашу наступную... Трошки было, так. Трошки подскончился. Пандемія, ну, хутчэй за ўсё. Мы нават результаты наших рашэнняў не пабачым, што з... Вось. Раптоўна гульня абрываецца, на жаль. Вось. Але мы справіліся з пандэміяй. У канцы у нас гэты самы Gross Domestic Product, як ён, GDP, вылетела з галавы, не памятаю, як перакласці. Карацей, колькі зарабляе краіна, валавы прадукт. Вось, валавы прадукт у нас вельмі рэзка упаў, але гэта за пандэміі, што выпраўляема. Прэстыж нашай краіны вырас неверагодна. Узровень жыцця быў вельмі высокі, каб не пандэмія трошки падрэзала нас. А так мы малі 21,2. Гэта самы высокі ўзровень, які мы дасягнулі. У Брытаніі, у Францыі і Аўстра-Венгрыі ніжэй людзі жылі горш, чым мы, самалійцы. Самыя крутыя на ўсёй планеце. 40е месца па прэстыжу сярод усіх краін сусвета. Я нагадваю, мы гулялі за 500. Так, што мы можам яшчэ пабачыць? Насельніцтва 1,2 мільёна, калі мы пачалі са 100 тысяч чалавек. З-за таго, што мы адчынілі межы, у нас стала больш рознага насельніцтва. Самалійская культура была настолькі моцная, што да нас далучаліся розныя. Ёсць нілотик, ось усходняя афрыканская динка, таксама усходняя афрыканская. Вось яны да нас далучаліся, іх было шмат. У нас мігрантаў большая частка. Значна больш, чым нашага арыгінальнага насельніцтва. Але у нас была адукацыя, асіміляцыя, і людзі пакрыху добра інтэгрыраваліся ў нашу краіну, такім чынам пашыраючы нашу самалійскую культуру. Вось. На жаль, я бы хацеў, каб тут было значна больш статыстыкі. Тут не хапае, я лічу, на гэтым экране. Нам патрэбна значна больш падрабязнасцей про кожны кавалачак, у чым мы... Так, распавядаючы ўвогуле пра палітычную сістэму. Мы пачалі як султанат з вельмі абмежаванымі правамі людзей, вельмі абмежаванымі. Скончылі мы як парламенцкая рэспубліка.
з самакіраваннем, з бюракратамі. Нават бюракраты ў нас абіраюцца на месцах. У нас прафесіянальная армія, якая складалася прыкладна з 15-16 батальёнаў, нешта такое. У нас права працоўных абароненыя, права жанчын. Агульна у нас нават не было аніякай нацыянальнай гвардыі, якая бы падаўляла паўстанне, альбо не было нейкай тайнай паліцыі. Нам бы калі б мы паспелі, мы бы яшчэ права абарону праў чалавека мы бы уключылі, але не паспелі. І у нас, але мы змаглі зрабіць абарону слова, то бок людзі могуць выказвацца на любую думку, якую яны жадаюць, і ім у гэтым не будзе забароны. Пераследу ад дзяржавы, калі правильно так ужо гаварыць. Вось. Мы пазбавіліся ад рабства. Мы пачыналі з рабства. У далгі людзі плацілі за далгі, яны адпраўляліся ў рабства. У нас быў нават момант, калі з-за таго, што абвалілася наша эканоміка, у нас эканоміка пачынала з таго, што адзін будынак прыводзіў да таго, што мы траплялі ў дэфолт. У нас атрымалася так, што ў выніку быў момант, калі не было арыстакраты. Арыстакратамі сталі вольныя фермеры. Літаральна. То бок арыстакраты станавіліся, яны з-за таго, што не маглі выплаціць далгі, яны станавіліся рабамі. І у нас быў момант, калі адсутнічала праслойка насельніцтва, якая была бы арыстакратычнай. Вось. Насамрэч, я думаю, што гэтыя апошнія 5 гадоў пройдуць значна хутчэй, вельмі павольненька, так скажу, ідзе за некаторыя за некаторыя краіны вельмі павольненька ідзе гульня, асобісці ў канцы. Як мы прапусцілі 40 гадоў там за 1 гадзіну, было без праблем. Давайте вяртаемся да галоўнага меню. У нас усё яшчэ ёсць час. Мы паспрабуем, у нас былі варыянты у чаце, прапановы. Калі у вас усё яшчэ ёсць прапановы, то, калі ласка, закидывайце іх у чат. Пачакайце-ка. Калі працягну. Ну-ка. Я просто пагляджу. Я думаў, што гэта нельга. Калі я загружуся далей, яно працягне? Усё, я зразумеў. Нічога не будзе тут. Так, добра. Шкада. Новая гульня. Я буду абіраць далей з-за таго, што у нас ёсць... Можна пачынаць сцэнары краіны Ківі і хобіцаў. Мне падабаецца як варыянт. Гэта неблагая альтэрнатыва. Тут ёсць сцэнары, у якіх у вас ёсць мэта. Канкрэтна вашай краіны мэта. Але у вас абмежаваны... Можна абраць любую краіну, але ж калі вы гуляеце за вельмі спецыфічнае, то ўжо цікавей проста без нейкай мэты, што мне падабаецца. І жалезны чалавек, каб мы не мелі толькі адное захаванне. Мне самы такі варыянт. Бо я сам сабе ставлю мэты і спрабую іх дасягнуць. Тым больш, што невядома, як ўсё адбудзецца. Давайте просто по приколу паглядзім, куды нас тыкне рандомная краіна. А тыкнула яна нас у Неджд. Гэта зноў жа мы за пустыню, за пясочак бы гулялі. Цікава. І не вельмі далёка ад нашай арыгінальнай пазіцыі. Так. Паглядзім, што ў нас адбываецца. Новыя. Тут ёсць плямёны зараз, але справа ў тым, што мы пачынаем, калі мы жадаем гуляць за гэтую самую за вось гэты кавалак. Цікава, ён жа будзе лічыцца? Не, гэта поўнасцю ўсё лічыцца адной краіны. То бок як частка Аўстраліі мы будзем гуляць. У нас не атрымаецца пагуляць канкрэтна за Новую Зеландыю, толькі як за частку Аўстраліі. Добра, давайте паглядзім яшчэ, якія варыянты у нас, якія прапанавалі раней. Атаманская імперія, бачу. Так. Грамадзянскія войны ў японцаў. Трэба асцярожна гуляць. Я б паспрабаваў. Так, Індыя. Канада ці Ост-Індыя, напрыклад. Індыя, вось у нас. Ёсць Ост-Індская кампанія, вось гэта, і належыць ёй большая частка тэрыторыі, але зноў жа тут ёсць дробныя сувязі, то бок вось яна Індыя, як яна ёсць. Вельмі можа быць цікава, яна трошкі яшчэ падзелена тут незразумелым чынам. Што ў нас яшчэ? Канада, як Канада, зараз знаходзіцца пад кіраўніцтвам Вялікай Брытаніі, то бок калі нават пачынаць яе... Чакайце-ка.
Канада у нас знаходзіцца зараз не асабістай краінай, але я магу ўзяць сабе пад кіраўніцтва, то бок Hudson Bay Company. Я не ведаю, як гэта працуе, я не ведаю гісторыю Канады. Тут нейкая жалезная канфедэрацыя яшчэ ёсць. Мы можам тэарэтычна ўзяць яе, так вось узяць яе пад сваё кіраўніцтва. Мы можам нават вылучыць яе з Брытаніі, то бок калі мы пачнем за Великабрытанію, і можам сказаць, вы атрымліваеце незалежнасць і гуляць за іх асабіста. Гэта таксама магчымы варыянт. Так, Тибет. Дай-ка паглядзім. Тибет, наколькі мне вядома, незалежны, так? Непал. Не, гэта Непал. Тибет у нас... Канкрэтна Тибет. Ёсць Непал, які незалежны. Ёсць Тибет, які зараз знаходзіцца пад кіраўніцтвам васалам Японіі, Китая. Мы можам яго выключыць, ну, па тыпу, перайсці за іх і стаць незалежнай краінай. Гэта таксама варыянт. Бачу пра гульню ад беларусаў Song of Slave, падаецца Clone Kingdom дэмка-ё. Я бачыў, але я літаральна просто паглядзеў і такі назва, ну, такая, я не ведаю, не зачапіла назвай, скажем так. Я нават не глядзеў, што за яна. Блин, складаны выбор. Мне б хацелася вось літаральна, я б захацеў пачаць за гэты кавалак. Вось гэта. Новы Уэльс. Я магу выключыць сваю з-пад кантролю... Слухайте, давайте просто паспрабую. Я паспрабую новы паўднёвы Уэльс. Я паспрабую, ці можна вылучыць кавалак зямлі нейкі з-пад яго зараз. Гэта такая магчымасць у гульні ёсць. Так. Пачынаем. Мы бярэм з-пад свой кантроль, дзесьці была дыпламатыя. Дыпламатыя суб'екты. У нас няма суб'ектаў. Угу. Мы не можам выключыць гэтую тэрыторыю, бо яна нам не належыць, літаральна. Окей, добра. Ну, тады не. Тады так не пойдзе. Я жадаю Новую Зеландию. Вітаю, мета-ігрой. Гэта новы Южны Уэльс, такая. Давайте зноў новая гульня. Спрабуем стварыць. Мета-ігрой, мы зараз... У Самалі мы скончыўся перыяд віктарыянскай эпохі. Мы, у прынцыпе, я скажу, што гэта перамога. Настолькі добра ў нас усё атрымалася. Так. Ну што, Тыбет тады давайте. Возьмем Кітай, выключым Тыбет як сваю асабістую тэрыторыю, атрымаем незалежнасць і будзем гандляваць тут, павырашаем, самастойна будзем вырашаць свае праблемы. Тыбет як варыянт. Можна Індыю ўзяць, але, блин, тэрыторыя ў яе просто жэсць нейкая. Тым больш, што мы не можам сабе ўключыць гэтай тэрыторыі назад, а ніяк, то бок, ну, не будзе такога. Альбо будзе. Я не ўпэўнены, што будзе, калі мы будзем за яе гуляць, тыпу мы сабе суб'екты. Джапур. Чакайце-ка. У іх унутры ёсць свае суб'екты. Добра. Суб'ектаў можна адразу без неабходнасці ісці куды-небудзь, можна адразу паглядзець, якія суб'екты ёсць. Так, давайте-ка замацуем. А чаму я не магу паглядзець? Ёсць магчымасць... Вось тут можна суб'ектаў глянуць. Магчыма. Вось яны. Так. Фінальнае аб'яднанне. Так. А дзе? Адразу ўся палітычная сітуацыя, нават без аніякага. Самалі у нас атрымала амаль усё, акрамя, ну, наконт дэмакратычнасці, гэта самае дэмакратычнае ў рэгіёне. Людзі да нас едуць, мы самыя папулярныя, насельніцтва проста ачмурэць якое высокае. І цалкам у нас ўзровень жыцця быў вышэй, чым у Великабрытаніі, Францыі і Аўстра-Венгрыі. Великабрытанія, нагадаю, нас каланізавала. Прапаную Персію. Персія. Давай-ка Персію паглядзім. Што ты сябе
Яна з'яўляецца вассалам. А, это у яе ёсць вассал. У прынцыпе, мне падаецца, Персія самы просты варыянт. Ну, я для пачатка конкретно. Давайте паспрабуем Персію. Я нічога пра Персію не ведаю, пра гісторыю Персіі. Ось. Давай я толькі... Ага, так. Ну, у прынцыпе, няблага. Так, усё яшчэ Персія ўсё яшчэ восстанавливаецца пасля страты некаторых тэрыторый імперскай Расіі у пачатку гэтага стагоддзя. Ці атрымаецца ў іх вяртаць іх і атрымаць сваю пазіцыю назад, як тут Атаманская імперыя яшчэ, суседзі там такія сабе. Ну добра, давайте за Персію. Зноў жа, я не ведаю яе гісторыі, таму я нічога такога па тыпу нават не ўяўляю, што там нас чакае. І, ну, нешта павінна адбыцца, так? Персія. Адразу ставім на паузу, разбіраемся, што ў нас адбываецца. У нас ёсць палітычнае лоббі. Два лоббі палітычных я бачу, гэта антирасійскае і прарасійскае. Падтрымліваюць прарасійскае лоббі, гэта землеўладальнікі і ў вялікай колькасці, яны моцныя зараз у нас. Інтэлігенцыя супраць Расіі. Окей. Усяго 4 групоўкі зараз у гэты момант. Прусія потым нападзем на Расію. Прусія ў гэты момант у такім паўразламаным стане. Вось гэта стан Прусіі на момант пачатку гульні. Яна не вельмі выцягне супраць Расіі. Нават у нас, мне падаецца, больш шансаў. Магчыма, не ведаю. У нас можна... Ну, у нас усяго 2 арміі цалкам, і яны складаюць прыкладна 40 батальёнаў. Плюс-мінус. Землеўладальнікі, ну, на пачатак... На пачатку гэта нармальна. У большасці тут будзе такое. Так, добра. У нас 4 групоўкі зараз. Самае моцнае гэта землеўладальнікі 60%, царква 17,5%, узброеныя сілы 9% і інтэлігенцыя 5%. 48-я пазіцыя. Што у нас яшчэ Персія? Гэта гістарычны персанаж Шах Махамад Шах К'яжар, я не ўпэўнены. Калі ў чаце ёсць персы, вы бачце, я спрабую як магу. Так, наше кіраўніцтва зараз мае 100% легітымнасць. Па законах у нас монархія-аўтакратыя, нацыянальная па тыпу прыярытэт нацыянальны, то бок толькі персы. Персы толькі галоўныя, усе астатнія іх будуць дыскрымініраваць. У нас ёсць дзяржаўная рэлігія. У нас назначаная бюракрата, што ўжо няблага, насамрэч. Неблагі пачатак. Прафесіянальная армія, добра. Фермеры. У нас ужо трошкі раскрэпашчоныя фермеры, і гэта спрашчае нам задачу на потым. Таму што самае складанае гэта зрабіць вось гэты крок, па тыпу з поўнасцю рабы на фермераў, якім хоць плацяць, ну, па тыпу яны даўгі павінны выплачваць землеўладальніку. Астатняе ўсё такое сабе. У нас ёсць гандаль рабамі, што будзе самае складанае пазбавіцца, я думаю. Вось. Рэлігійныя школы, што добра, але вельмі высокая моц будзе ў гэтых самых у рэлігійнікаў. Ці магу я... Чаму я не магу? Таму што мне не дазваляе проста... Ну, хоць якая адукацыя ёсць, гэта ўжо няблага. Падаткі ў нас, зямельныя падаткі, што такое сабе, але нам яшчэ прадстаіць перад намі шмат працы. Разбірацца будзем зараз пакрыху. Што яшчэ магу такога наглядзець? Ну, у нас ёсць паліцыя ўжо. Насамрэч, пачакайце-ка, паліцыя. Як ты ў нас... Паліцыя ў нас зараз належыць мясцовым шэрыфам. Гэта трохі падмацоўвае землеўладальнікаў, не вельмі ідэальна. Далее рынок. Не хапае генерала сюды назначыць. Мы ўсё яшчэ не здымаем з паўзы, разбіраемся, што ў нас адбываецца.
Давайте сярод клерикаў. Так, армія у нас будзе папаўняцца. Які ў нас увогуле адносіны так-то? Хто у нас наши... У нас ёсць васал невялічкі вось тут. Нас слухаюцца. Модификаторы халяра з імі. Туркменістан надо адабраць. Пачакай-ка. А у нас ёсць, мне падаецца, децэнтралізаваная сістэма. Мы, у прынцыпе, можам узяць пад кантроль сабе Туркменію, тэарэтычна. Калі мы прасунем законапраект на каланізацыю, то мы можам, у прынцыпе, каланізаваць Туркменію каля сябе. Просто по типу аб'яднаць под сваім кіраўніцтвам. Адзінае, што гэта неблагі варыянт, мне падабаецца. Галоўнае паспець гэта да таго, як гэта зробіць хтосьці яшчэ. Наконт увогуле, давайте насельніцтва. Насельніцтва у нас пачакайце, дзе яно там? Насельніцтва вось. О, окей, круто выглядае як. Просто звычайна яны по тыпу, ну, неяк полуголыя у мяне ўсё прыгожа, звычайна не апранутыя. Так, культура у асноўным персідская на 50%, але па мелкаму ёсць шмат яшчэ розных культур. У нас гэта будзе праблемай. Нам трэба нешта зрабіць з гэтым, таму што у нас зараз перавага персаў, і вось у нас есть 14% азербайджанцаў, мазандерані, я не упэўнены, курды, луры, туркмены, армяне, Черкасіян, не упэўнены, як гэта, асірійцы. Ну, карцей, тут шмат чаго намешана ў нас. Нам бы неяк большую культурную пашыранасць адправіцца. Так, шыіты у нас у асноўным. Ну, хоць па рэлігія у нас дамова ёсць нейкая. Рэлігія шыіцкая. Так, тэхналогія. Тэхналогіі, куды мы пойдзем, будуць вельмі ўплываць на тое, як мы будзем далей паводзіць сябе. Як я ўжо сказаў, нам неблага было б у каланізацыю пайсці адразу. Таму што мы зможам сабе атрымаць... Пачакайце-ка, Суэцкі канал. Слухайце, так каналы панамскі і суэцкі можна пабудаваць. Я думаў, што яны па тыпу толькі панамскі там можна. А не, суэцкі вось ён ёсць. Калі бы мы гулялі за Егіпет, мы маглі бы пабудаваць Суэцкі канал. Прыкалдэс. Трэба будзе за Егіпет пагуляць. Не закрыты гештальт пра канал. Так, калі кантраляваць гэты порт, мне атрымліваецца, Сінай, вось так і сказана. Калі кантраляваць Сінай, то можна пачаць вось, ну, сабе пракапваць гэты канал, я так разумею. Альбо ён так і ёсць, я не ўпэўнены. Просто ён не паказваецца тут ніяк. Павінен жа быць. Ну, добра, неважна. Мы, в прынцыпе, плюс-мінус, мы яшчэ зразумелі, як у нас сітуацыя. Зараз яшчэ, калі здымем з паўзы, яно пачне перасоўвацца ўсё туды-сюды, таму што эканомікі зараз запускаюцца літаральна. Ну, то бок, яны хоць і на максімуме, але ўзаемадзеянне паміж імі такое сабе. О, мы можам адразу сабе дазволіць. Прыватны сектар у нас нулявы пакуль ніякі. Давайте зробім як. У нас і тут будаваць-то амаль няма чаго. Я вось думаю, гэта можна пакуль не займацца гэтым. У нас ёсць бонусы, трэба бонусы паглядзець па тэрыторыях. Што гэта дае? Гэта толькі запаволівае горы. Гэта у нас кобальт. Больш гэтых самых фарбаў. Тут можна неблагі порт падняць. Вось на гэтай тэрыторыі. Персійскі Хормус. Гэта кавалак у нас зямля падзеленая. Не падзеленая ўсё. Так, падзеленая Хормус. Яе бы аб'яднаць. Амані Хормус. Яна належыць Аман. Вось гэта. Блін. Які у нас імі адносіны? Можа, мы адразу падзярэмся за... У нас добрыя адносіны з ім. Блін, нам бы вось гэты кавалак зямлі вяртаць сабе. А вы каму належыце? Вы хто такія? Брытанскай імперыі, блін. З Брытанскай імперыі я звязвацца не вельмі жадаю. Зороастрыйцы? Дай-ка пагляджу. Ці ёсць у нас зороастрыйцы? Оріентал ортодоксы хрысціянская. Габрэі, анімісты і католікі. Ну, не, я не бачу тут такого.
Так, далей глядзім. У нас нейкія бонусы яшчэ ёсць. Дрэва. Херканін лясы вось тут вельмі добрыя. Няблага. Нам дрэва спатрэбіцца для інструментаў. Таму мы адразу тут будуем месца, дзе будуць рабіць інструменты. А чаму інструменты так? Здымаем з паузы, карацей. Дрэва каштуе шмат у нас. Давайте ўсё ж такі. Няўжо? Зараз нейк рэжым быў для больш вялікіх краін. Я просто прызвычаюся за маленькія гуляць, і мне не было неабходнасці кіраваць будынкі, так? Глядзім, дзе ў нас робяцца інструменты. Ды нідзе. У нас няма такога. Давайте побудуем вось тут. Іх тут заробак будзе нізкі пакуль, але мы зможам пашырацца потым. Адзін узровень гэтага і жалеза. Жалезна яшчэ майстэрні. Так, жалеза. Яно павінна быць вось тут. Дзе яго можна пабудаваць? Паўсюль? Вы паглядзіце. Літаральна без розніцы. Колькі максімальна? Блин, я влажу, я не прызвычаюся гэтай менюшкай карыстацца. Колькі максімальны ўзровень? Вось гэта. Вось у гэтай частцы. Альбо давайте, літаральна можна ў адным месцы ўсё пабудаваць. Давайте пакуль у адным месцы даныя інструменты. І можна за першую зрабіць бліжні ўсход развітым, як і Еўропа. Можна. Тут можна зрабіць... Мы з пяска пачалі. Ну, по тыпу, зараз у нас старт такі, што мы зараз адпачываць будзем. Галоўнае, каб нас не захапілі, бо я ваюю як крытын. Так, у нас яшчэ дорага каштуе зброя. Давайте яшчэ будынак са зброяй зробім. Так, у нас будаўнічага сектара няма. Зараз разбярэмся з гэтым. Я пакуль пагляджу, дзе наша зброя увогуле не робіцца нідзе, так? Гарадская тэрыторыя. Не, няма, зброі няма нідзе. Ну, давайте тады. Для зброі што ў нас патрэбна? Для зброі патрэбнае жалеза і дрэва. Гэта зноў гэта же рэгіён. Давайте тут жа пакуль напіхаем усё ў адзін рэгіён. Як тут з насельніцтвам? Не вельмі добра. Але хоць штосьці, падайдзе. Так, мы можам паскорыць наше будаўніцтва. Не, давайте дадзім гэтаму будынку хоць дабудавацца як ёсць. Не, у нас нармальны заробак. Давайте. Для чаго нам патрэбна зараз вельмі важна падвысіць наш будаўнічы сектар. Будаўнічы сектар, ён якраз такі у нас адказвае за будаўнічы сектар, дазваляе прыватнаму сектару будаваць свае будынкі ўласныя. Мы зноў жа гэтую тэрыторыю будзем, альбо дзе танней дзесьці атрымаецца, не? Чым танней будуць інструменты, тым лепей. У нас у асноўным усё будзе ісці вось адсюль. Жалеза. Ну не, давайте вось у гэтую, у нейкую больш высокім насельніцтвам. Ну так, нейкую вось цэнтральную Іракіаджамі. Вось гэтую частку. Вось сюды будаўнічы сектар у нас будзе. Адзін хаця бы. Мы пакуль шмат не пацягнем, бо можа быць небяспечным. Зараз мы яго у першую чаргу, каб яго зрабілі. Будаваць можна і без яго. Ён будзе не каштаваць нічога тады, будаўніцтва нам, то бок мы не страцім шмат грошай. Але без будаўнічага сектара немагчыма праца прыватнага сектара. На які, у прынцыпе, вельмі варта разлічваць. Ён будзе мацней, калі яго за ім сачыць, то ён будзе значна мацней, чым вы можете сабе дазволіць пабудаваць хоць штосьці. Вам застаецца толькі... Вам менш сачыць і мікраменеджментам займацца застаецца. Яны самі абяруць, што больш карысна для іх. Напрыклад, я зараз пабудаваў яго, і яны адразу ж ўжо збіраюцца набыць у мяне тэкстыльныя фабрыкі. Адразу, імгненна. Мы гэтым скарыстаемся пакуль. Інструментаў мы... Яно доўга будавацца будзе. У прынцыпе, мы можам дазволіць сабе нават некалькі тады гэтых будаўнічых сектараў. Давайте яшчэ іх пару. Яны яшчэ набіраюць людзей у іх. Добра. Ну, я думаю, у прынцыпе, 10 на 3 мы нармальна пацягнем. Давайте адразу запраўляем усе.
Што у нас атрымаецца? Зараз будаўнічы сектар запаўняецца людзьмі. Мы яго яшчэ зараз пашыраць па дарозе будзем. Ён выкарыстоўвае дрэва, якое дарагое у нас зараз на нашым рынку, вельмі дарагое, для таго, каб ўсё будаваць. У нас выкарыстоўваецца толькі тканіна і дрэва. Дрэва, як можна пабачыць, цана гіганцкая, на 65% вышэй за рынкавую. Тканіна таксама вырасла ў цане з-за таго, што мы іх актыўна выкарыстоўваем у будаўніцтве. Ужо пачаўся недахоп дрэва. Цудоўна. Гэта насамрэч на тое, што я разлічваў. Запыт на дрэва тут зараз вырасце, і на ім можна больш зарабіць. У прынцыпе, на 3 пакуль падвысім. Інструменты нам спатрэбяцца. Падвысім адзін з лагераў лесасекаў туды. Адкуль уперся дрэва? Літаральна, у нас есть у нас есть одна тэрыторыя, вось тут на ўзбярэжжы здабываць дрэва. Вось на гэтым. Астатняе, ну, такое сабе. Але ўсё роўно можна. Па тыпу, мне падаецца, невялічкія лесасекі можна на кожнай тэрыторыі рабіць. Так, невялічкая, не шмат. Яна не будзе такой індустрыяльнай гіганцкай тэрыторыі нейкай. Але пакрыху можна. На ўзбярэжжа самае высокае, таму зараз гэтае ўзбярэжжа я і будую. З-за таго, што ім не прыйдзецца гэтыя рэсурсы, ну, то бок дрэва весці куды-небудзь далёка, гэтае ўзбярэжжа лягчэй за ўсё развіць увогуле. У нас зараз плантацыі опіума будуць пашырацца за кошт прыватнага сектара, ён гэтым займаецца. Ну, добра. Нацыянальную гвардыю жадаюць увесці. Хто вы? Рэза Шыразі. Хто? Узброеныя сілы. А што яна нам дасць? Ну, у прынцыпе, магчымасць кантраляваць паўстанні, калі што. Давайте пагадзімся. А што у нас зараз стаіць? У нас зараз стаіць? Няма нічога. Так. Давайте, няхай будзе падтрымка ў гэтага руху. Нам хоць што-небудзь. Цалкам мы з дрэвам для сваёй неабходнасці у нас з дрэвам зараз мы і разбярэмся. Нам трэба знізіць кошт дрэва на сваёй тэрыторыі, каб будаўніцтва для прыватнага сектара стало танней. Зараз там гэта не зусім зараз трошки сказаць. У нас есть прафесіянальная армія, яна можа быць з крысціян, нацыянальная міліцыя можа быць і масавыя прызывы. Але ёсць яшчэ унутраная бяспека. У нас унутранай бяспекі аніякай няма, то па тыпу некага інструмента, якім кіраваць, сачыць за паўстаннямі альбо кіраваць людзьмі, так? Ёсць нацыянальная гвардыя, якая будзе падаўляць гэтыя паўстанні, калі спатрэбіцца, то бок ваенныя будуць. Ёсць сакрэтная паліцыя, якая будзе альбо сакрэтная паліцыя, якая будзе падаўляць яшчэ да таго, як праблема стала праблемай. І гарантаваныя свабоды, якія не тое, каб дазваляюць моцна ўплываць на прагрэс рэвалюцыі, а хутчэй менш верагодна, што рэвалюцыя ўвогуле з'явіцца. Вось, там ёсць невялічкая розніца. Яе лёгка пераблытаць, таму што там таксама ёсць нацыянальная міліцыя. Яны зараз жадаюць нацыянальную гвардыю, і я не супраць, калі шчыра. Нам можа спатрэбіцца. Я яшчэ не ведаю, якія канфлікты мне прыйдзецца тут вырашаць. Дрэва занадта дарагое, яго зараз не хапае на маім рынку. 236 дрэва на маім рынку не хапае для ўсяго таго, што патрэбна. Прыватны сектар, хутчэй за ўсё, пераплачвае за дрэва занадта шмат. Мы заробім зараз на тым, што будзем літаральна займацца проста лесасекамі, таму што самі пабудуем іх, і мы будзем гэтыя жа матэрыялы з лесасекі прадаваць прыватнаму сектару для таго, каб яны развіваліся. Так, у Тегеране, давайте-ка мы пабудуем, у нас ужо праблемы трошкі з адміністрацыяй. У нас нават тэхналогіі на універсітэты няма пакуль. Пакуль развіваемся, як развіваемся. Плантацыя хлопку.
А, не, цукру, выбачце, цукар. Плантацыя. А не, ўсё правильно, коттон плантацыя у Табрызе, дзе гэта ўвогуле тэрыторыя. Вось яна. Там будзе хлопак, у нас хутка будзе яшчэ цукар. В принципе, мы можам пачаць гандляваць з нейкімі... А, у мяне не хапае бюракратыі. Мне патрэбна бюракратаў больш. Займемся зараз. Так. Ёсць. У нас зараз хапае дрэва для нашага ўнутранага рынку. Дзе здабываюць бюракратаў? Бюракратыю. Яе здабываюць у будынках кіраўніцтва. Не кіраўніцтва якіх. Дзяржаўных установах, карацей. Вось. Трэба ж сачыць за ўсім. Так, гістарычны персанаж. Мірза Акашы Іравані. Не ведаю, ці правильно я гэта прачытаў. Дрэва вельмі патрэбна. Яшчэ, мне падаецца, трэба будаваць і будаваць далей. Мы заробім на гэтым значна больш, чым... Так, можна пашыраць. У прынцыпе, мы можам усе нашы грошы займацца ў бліжэйшы час толькі тым, што будаваць лесасекі. Тут. В прынцыпе, так. Нормально. Так і пакінем. Я ж абмежаваны... Блін, я забыўся, што ў мяне ёсць абмежаванне на структуру. Што б нам з гэтым зрабіць такога? Мы ж не можам інфраструктуру ніяк павялічыць. Так, пакуль няма такой магчымасці. Ну, добра. Інструменты пакуль робяцца толькі з дрэва. Ўжо можна жалезнае рабіць. Давайте так і зробім. Жалезныя руднікі у нас зараз адзін пабудуецца. Жалеза у нас не хапае на ўвесь рынок. Шкада. Каланізацыя з'явілася. Вось зараз мы паспрабуем. У нас ёсць рух за тое, каб нацыянальную гвардыю атрымаць, але мы перад тым, як гэтым заняцца, давайте паспрабуем. Не можам мы нічога ўключыць. Так, нам патрэбна, каб у кагосьці было жаданне на каланізацыю. Так. Добра. А у нас з'явіліся варыянты рознай каланізацыі. На жаль, мы нічога з гэтага прасунуць не можам, таму што ў нас няма ў кіраўніцтве нікога, хто жадаў бы гэта прасунуць. Давайте акадэмія наступная. Нам спатрэбіцца трошкі развіццё адукацыі. Бо тэхналогіі для нас будуць вельмі важнай рэччу для нашага прагрэса. Так. Жалезны руднік ёсць. Павінна пачаць зноў інструменты рабіць, так? У вас жа жалеза з'явілася. Эй, людзі. Вось, з'явілася жалеза на рынку. Зараз мы пачнем рабіць інструменты. Калі ласка, інструменты. А можна інструменты, калі ласка, рабіць? Не? Вось, можна выкарыстоўваць. Так, я зразумеў. Лесасекі зараз працуюць без інструментаў. Не пытайце, як гэта працуе, яны ім не патрэбны. Так, калі я возьму гэта, то ў мяне гэта запусціць цэлы цыкл зараз. Зараз я зрабіў невялічкае індустрыяльнае кола, самае базавае. Яно, звычайна, не патрэбна яго аб'ясняць, як яно працуе, таму што мы пачынаем літаральна з гэтымі рэчамі. І не ва ўсіх краінах гэта ёсць, як, напрыклад, у Самалі. Але што зараз здарылася? Вось у гэтай невялічкай лакацыі ёсць зараз месца, у якім здабываюць жалеза. Для здабычы жалеза патрэбны інструменты. У нас ёсць лесасекі, якія здабываюць таксама дрэвы, і нам для гэтага таксама патрэбныя інструменты. І жалеза і дрэвы ідуць на выраб інструментаў. То бок яны робяць літаральна прадукты, якія патрэбны ім жа, каб працаваць. То бок яны самі сабе дапамагаюць і развіваюць. Як у Майнкрафце. Руками просто ламаюць. Чак Норрісы. Вось, мы зараз зрабілі такое кола, калі яны самі залежны адзін ад аднаго. Зараз стварыўся некаторы дэфіцыт, то бок у нас ёсць дэфіцыт інструментаў на рынку, каб працаваць далей і рабіць дрэва і жалеза. Але
Мы зараз зрабілі такую сітуацыю, у якой мы маем самую эфектыўную фабрыку інструментаў ва ўсім сусвеце. Нумар 1. Таму што іх інструменты прадаюцца проста як золата. Яны пачалі рабіць інструменты, ім пачало не хапаць жалеза, але гэта запускаецца ўвесь цыкл. Яно адно на адно ўплывае. Зараз у нас будзе шмат папярэджванняў, што ў нас нешта ідзе не так, але ўсё ідзе дакладна, як мы і планавалі. Я падніжу нават падаткі, бо ў мяне занадта шмат золата становіцца ўжо. Паехаў цыкл. Зараз цэны самі сабе пачнуць збалансоўваць. Таму што нам на ўсё гэтае спатрэбяцца інструменты. І гэта запускае ўвесь наш цыкл. Цудоўна. Збалансавалася. Дрэва зараз дастаткова на рынку. Інструментаў таксама дастаткова, і ўсе могуць... Такім чынам у нас становяцца ўсё больш таннымі інструменты. Скотча проста жорстка. Вы можете паназіраць за цаною на інструменты, прадуктыўнасцю гэтай установы. Шмат золота не бывае. Бывае. Залаты запас, калі занадта вялікі, які не можа, ну, по тыпу... Там ёсць эканамічныя правілы на гэту тэму. То бок, калі... Гэта як гавораць, што па тыпу вашы грошы не павінны ляжаць у вас у матрасе, яны павінны працаваць. Гэта актуальна, калі у вас іх шмат. Ну, по тыпу, калі у вас іх ёсць столькі, што іх накапліваецца, вам лепей іх патраціць на нешта. У межах дзяржавы гэта яшчэ і горш. Па тыпу, калі вы не траціце як дзяржава грошы, якіх у вас накапліваецца, гэта значыць, што вы не рэалізуеце некаторы патэнцыял гэтай дзяржавы. І гэтым ёсць праблема. Так. У нас ёсць акадэміі. Можам сабе дазволіць. Будуем. Маніфест. У падтрымку нацыянальнай гвардыі. Давайте падтрымаем іх. Што у нас яшчэ? Скандал. У царкоўніка нейкая, скажем так, стасункі у кімсьці з клергіі. Давайте скажем, каб ён сышоў. Ён у нас монархіст, таму мы, можа, атрымаем кагосьці больш згоднага. Ну, хоць аўтарытарны, ну, хоць штосьці. Што мы можам? Ці мы можам? Ну, ён падтрымлівае, ён не падтрымлівае, яму не абавязкова монархія. Ну, гэта нам не дапамагло, насамрэч. Калі так паглядзець, змянілася нічога з гэтага. Тэхналогія. Што мы можам яшчэ прасунуць такога карыснага для нас? Зараз, я думаю, мае сэнс, каб адчыняць хутчэй. О, вось гэта можа быць карысным. У нас з-за таго, што у нас ёсць плантацыі бавоўны, мы зараз гэтай тэхналогіяй падвысім іх эфектыўнасць. Прыватны сектар. З-за таго, што у яго ёсць чым будаваць, яны ўжо заняты некаторымі сваімі праектамі невялічкамі. Цукр і плантацыі цукру і опіуму. Няхай працуюць далей. Ну, з аўтарытарызмам нам прыйдзецца тут пазмагацца, тым больш, што мы даволі за гэтую краіну, як я бачу, тэхналогій не хапае. Мы зараз ззаду за іншымі краінамі даволі далёка. Нам мае сэнс зараз, каб проста нагнаць, можа не рвацца самастойна нешта вывучаць, тым больш, што мы не дазволім зараз сабе шмат універсітэтаў. Мы дазволілі сабе вельмі абмежаваную колькасць усяго. Так, увогуле ў нас адміністрацыя ўсё яшчэ патрэбна. Мы не дазволім сабе шмат універсітэтаў, таму, я думаю, зараз хутчэй ісці па шляху проста па тыпу атрымлівання тэхналогій, якія ўжо ёсць у іншых краін. Звычайна я рвуся, калі дастаткова моцная краіна, я спрабую дасягнуць. І яна невялічкая, за таго, што я звычайна гуляю за не вельмі вялікія краіны, я іду ў чыгункі. Для нас гэта занадта крутыя тэхналогіі. Нам шмат чаго прыйдзецца на гэтым шляху адчыніць, у тым выпадку і вось гэта баваўняны варштат. Вось. Таму сэнсу як бы прарвацца сюды не вельмі ёсць. Лепей адчынім хоць штосьці, што нам будзе зараз дапамагаць.
Да чыгунка навошта яна мне патрэбна? Таму што нам патрэбны будуць пашырэнне рынка. Ну для таго, каб падтрымліваць растучую эканоміку, нам патрэбна дапамагаць увогуле. Так, у нас перайдзем у рэжым трошки і розных тыпаў дрэва. Ёсць два тыпа дрэва: мяккае і цвёрдае дрэва ў гульне. І вось мы зараз яшчэ трошки цвёрдай будзем рабіць. Так. Яшчэ дрэва нам спатрэбіцца, так? Я так разумею, альбо не. Кошт дрэва даволі высокі ў краіне. У нас зерня не хапае, калі што, я зараз пабачыў. У нас зерня вельмі высокае. У нас у людзей, хутчэй за ўсё, амаль усе грошы, ну так, большая частка грошай у іх сыходзіць якраз такі на рэсурсы, якія вось самыя базавыя па тыпу ежа. Нават зерня, не ежа. А чым займацца будзе? На чым спецыялізуемся? Куды пойдзе, але я планую зараз найбліжэйшыя планы. Каланізацыя Туркменіі і Туркменістана. І ёсць ідэя напасці на Расею і атрымаць сабе нейкую каўказскія тэрыторыі. З атаманскай імперыяй. У нас адносіны дрэнныя што з... з Расеяй лепей, з атаманскай імперыяй горш. Магчыма, атаманская імперыя лепшы выбар. Трэба толькі паглядзець, колькі ў іх. 162 батальёна плюс 80 прызыўнікоў. У Расеі 500 батальёнаў. Ну, зашибісь. З маімі давайте тады сабе, раз уже яны такія крутыя, то мы сабе прызыўнікоў набярэм колькі можам. Набіраем прызыўнікоў. Я ўсё кіну проста ў стандартныя батальёны без... Мы зараз сабе не можам дазволіць нейкую артылерію альбо нешта такое, нам тэхналогіі не дазволі. Таму зараз усе прызыўнікі ў нас будуць літаральна самых базавых. На каго б так напасці, а? Макраны. Яны добра адносяцца да нас. Хто нас не любіць? Херат. А у нас ёсць гэта падзеленая тэрыторыя? Не, это нормально ўсё. Пірат. Пум-пум-пум-пум-пум. Так-то, для роста нашай эканомікі нам пашырэнне тэрыторый не абавязкова. Ну, глобальна. Гэта такое, ну не вельмі нам патрэбна гэтая тэрыторыя, вы ведаеце, не трэба ўжо будь тут нападаць. Пайшоў, карацей, у разнос. Трошки непрыемна будзе напасці на тых, хто у десяткі разоў мацней за нас. Ну, з атаманскай імперыяй яшчэ ёсць шанцы. Але мне падаецца, іх ваенная моц. Іх ваенная моц чацвёртая ў сусвеце. Чацвёртая ў сусвеце. Такія вось у нас суседзі. Дрэва вельмі дарагое, зерне таксама. Занадта ўсё дорага. Так. Гэта яшчэ для вырабу у нас патрэбіцца яшчэ тэхналогіі. Пры гэтым у нас няма, я так разумею, пакуль у нас прыватны сектар сканцэнтраваўся поўнасцю на плантацыях. Ён робіць плантацыі опіума, плантацыі фарбаў. Нам гэта не вельмі дапамагае. Давайте, можа быць... Так, не, я не туды лезу. Нам можам пагандляваць. Мы зараз набываем віно. Давайте, не трэба. Мы набываем зброю і... Гэтае самае. Ад каго? Я зразумеў. Зброю і артылерію. Зброю я пазбаўлюся, таму што не вельмі патрэбна. Я зараз збіраюся самастойна гэта рабіць. Віно у нас і так таннае у нашай краіне. Дрэва можам прадаваць брытанцам. Давайте пачнем прадаваць ім. Заробім трошки. Фарбы таксама неблага, але пакуль прадаваць не будзем. У мяне бюракратыі пакуль не хапае, я лепей нечым іншым займуся. Хіба пасябраваць з туркамі, каб напасці на Расію разам. Магчыма. Давайте паспрабуем. Адносіны з туркамі пачнем падвышаць. Так, дзе ён? Атаманская імперыя. Не рынок. Мне патрэбна палітычная лінза. Вось, іншая адчыняецца. Дыпламатыя. Дзеянні, дыпламатычнае дзеянне, паляпшэнне стасункаў.
Можна эмбарга абвясціць ім, але сэнсу ў гэтым ніякага няма. Ну і астатні ўжо не тое, каб нам патрэбна. Добра. Паспрабуем палепшыць адносіны. Паспрабуем таксама аб'явіць баявы, ну, па тыпу пакт абароны. Такім чынам мы зможам з імі ўдзельнічаць у войнах розных, можа быць, зможам нейкія прэтэнзіі да Расіі прад'яўляць за вось гэтую тэрыторыю. Зараз адзначана Арменія. І тут складана. Каўказ. Ну, добра. У мяне адбываецца зараз тапаграфічны крытынізм, таму што я не магу зразумець, а дзе Грузія павінна быць. Літаральна. Бо я не верю. Неяк... Ладно. Там Туркменістан зараз на гэтай тэрыторыі. Ну, мне падаецца, я нешта. Арменію не даваць туркам. Добра дамовіліся. Так, ён нейкую схему прапануе, халера з ім. На жаль, Арменія зараз належыць Расіі. Вось. Хутчэй за ўсё за гэтае кавала, за гэтую тэрыторыю будзе самая такое... самая бойка. Зноў за геноцидзіць. Там паглядзім. Ну, па тыпу, я не такая моцная сіла, якая можа на гэта ўплываць. Атаманская імперыя зараз ваюе з кім яна ваюе? Няўжо адразу з двумя? Я зараз сабе сябра такога вазьму, які зусім ваюе, так? Дыпламатыя. З Егіптам у яго зараз асноўны канфлікт. У гэтым канфлікце... я зразумеў, Егіпет на баку разам з Аўстрыяй ваюе з Атаманскай імперыяй. У атаманаў на іх баку Великабрытанія і Трыпалітанія. Добра. Няхай разбіраюцца там. Пакуль займаемся нашай эканомікай, бо эканоміка стане нашай асновай для наступных любых дзеянняў. Мы зараз залежым ад... Што у нас? У нас будуюцца лесасекі. Абавязкова... большая колькасць батальёнаў. Так, у нас ёсць ужо тут. Давайте ў гэтую армію дададзім батальёны. Пашырылі наши батальёны. Гэта батальёны прызыўнікоў. То бок яны будуць, іх можна будзе як прызываць, там будзем вырашаць. Узровень нашай арміі вельмі нізкі, то бок это вельмі неразвітая армія з такімі ўжо несучаснымі тэхналогіямі, скажем так. Я ўпэўнены, што Атаманская імперія і Аўстрыя ваюе значна лепшым з самага пачатку. Так. Ці я пашырыў ужо... Мне хапае мне, так? Мне не хапае бюракратыі. Мне яшчэ трэба пашыраць. Можна вось за паперу. Так. Паперы будзе ў нас не хапаць тады. Зараз у нас не выкарыстоўваецца. Трэба фабрыку з паперай зрабіць. Вось так. Давайте я поставім у прыярытэт нават. Потым універсітэт і яшчэ можа трэба, давайте знізім колькасць тых самых. Я зараз вельмі шмат лесасекаў паставіў, таму што яны прынасілі бы мне шмат багацця, але інфраструктура таксама не гумовая, яна хутка скончыцца. Так, ну і тут можна, вось тут якраз таки можна пашырыць лесасекаў. У прынцыпе, гэты рэгіён Іран-Каджамі каля Тэгерана можна узяць і выкарыстаць, таму што гэта самая у нас галоўная тэрыторыя, так? Мы можам, і тут шмат насельніцтва, мы скарыстаемся гэтым насельніцтвам, і гэта будзе наше асноўнае месца для вырабу зброі, напрыклад. Давайте вось гэта і артылерыю яшчэ туды.
Это нічога, што у нас мінус па грошыках. Не, ўсё добра. А зараз у нас мінус па грошыках. Ёсць 3 стана, ну, па грошах увогуле даволі ўсё складана. Я зараз пакажу на прыкладзе. Глядзім у запасы залатыя, самы ніжні графік вось гэты. Мы зараз знаходзімся вышэй за гэтую шэрую цёмную лінію. Гэта значыць, што ў нас мы можам патраціць грошы з гэтага ліміта, і мы не будзем абавязаны, гэта будзе наш грашовы запас, залаты рэзерв. Так? Але мы можам уйсці ў мінус і крэдытавацца. Крэдытавацца ад саміх сябе. Дзяржавы так умеюць. Па тыпу, адна галіна дзяржавы пачынае крэдытавацца ад іншай галіны. І такім чынам, яна, калі балансуе сябе, яна можа выплачваць сама сабе гэты крэдыт. Справа ў тым, што гэтым галоўнае не занадта перагуляць з гэтым. Я знізіў зараз падаткі нашыя, каб мы зараблялі яшчэ менш, каб у нас выкарыстоўваўся залаты рэзерв, каб ён не перапаўняўся. У нас зараз наши асноўныя нашы рэзервы залатыя ідуць на тое, каб будаваць новыя установы розныя, напрыклад, універсітэт. Хутка мы паляцім уніз і падаткі я зноў яшчэ падвышу. Калі спыніць будаўніцтва, то наша эканоміка пойдзе ўверх, наш залаты рэзерв, пойдзе з хуткасцю амаль 6 тысяч у тыдзень. 6 тысяч грошай мясцовых. Вось. Таму, у прынцыпе, у нас заробак так-то ў плюс. Калі яно паказана мінус 796, і яно белага колеру, гэта значыць, як толькі скончыцца зараз часовыя нейкія страты нашыя грашовыя, мы пойдзем у плюс. Калі яна стане чырвонай, то у нас праблема. Гэта значыць, што нават калі мы прыпынім будаўніцтва, мы ўсё роўна будзем ісці ў мінус. Гэта можа быць рызыкоўна. Але карыстацца крэдытам сваім, крэдытаваннем самога сябе, гэта важна. Ну, гэтым галоўна не знішчыць сваю эканоміку гэтым, але карыстацца ім патрэбна. Ось, зараз я знізіў падаткі, каб людзі былі больш задаволеныя маім кіраўніцтвам, каб менш было радыкалу, каб у людзей з'яўлялася больш грошай, каб яны самі пачалі будаваць некаторыя, у іх падраслі бы бізнесы, і яны самі пачнуць траціць грошы, якія зарабілі, на будаўніцтва яшчэ пашырэння эканомікі. Таму вельмі важна карыстацца вось гэтым рэзервам. Ну, і дзесьці палова гэта да халеры ўжо, калі шчыра. Ну, гэта шмат, можна ўжо траціць. Так, сефардзімы. Есть такое насельніцтва ў нашай краіне, і ў іх яны зарабілі сабе, ўжо пачынаюць перасяляцца ў больш багатыя раёны. Але ў нас не вельмі любяць такое, на жаль. Таму мы падтрымаем іх, каб менш дыскрымінавалі, але гэта праблема сістэмная. Як пабудуем універсітэт, увесь залаты запас на паперу для студэнтаў пойдзе. Літаральна. Гэта для гэтага у нас паперы нават і няма, у нас будзе крызіс зараз. Тут зараз з'явіцца універсітэт і будзе крызіс, папяровы крызіс у нас будзе. Чакаем будаўніцтва універсітэта. Мне падаецца, наступным павінна быць папяровая. Не будзе наступная папяровая. Вось. Далей у чаргу паставлю. Вось, пайшоў крызіс паперы. Мы можам набываць паперу. Яшчэ 47 тыдняў. Давайте, пакуль ідзе гэтая справа, мы пачнем набываць паперу. Імпартаваць яе. Часова паімпартуем, пакуль, каб універсітэт мог ужо працаваць. Універсітэт сам па сабе, ён не дае адукацыі, што цікава. Універсітэт тут патрэбны для вывучэння новых тэхналогій, інавацый. І для таго, каб людзі змянялі кваліфікацыі. Мне вельмі падабаецца гэтая механіка, таму што людзі не могуць проста ўзяць і пайсці працаваць у іншае месца. Яны пайдуць туды, дзе яны плюс-мінус ведаюць, што рабіць. Універсітэты дапамагаюць людзям займаць пазіцыі, якія адрозніваюцца ад іх папярэдніх вельмі моцна. І чым больш развітая ў вас сістэма універсітэтаў, тым хутчэй яны будуць змяняць свае кваліфікацыі і могуць займаць больш пазіцый тэарэтычна. Так. Таму што у вас можа быць вельмі шмат насельніцтва, але гэта будзе недастаткова, таму што яны не ведаюць, як карыстацца. Ну, па тыпу, яны не ведаюць, як карыстацца тымі тэхналогіямі, якія будуць на фабрыке. То бок яны, напрыклад, толькі што з вёскі прыехалі і такія, што я павінен з гэтым рабіць? Што ты ад мяне жадаеш, пан? Так, папяровы крызіс трошкі набіраецца. Мы ўжо даволі моцна ідзем у мінус, але ўсё яшчэ можам пакуль не падвышаць падаткі. Дрэвы ўсё яшчэ вельмі дарагая рэч на нашым рынку. Чаму? У прынцыпе, лагічна. У нас жа, калі паглядзець на кошт тавараў, ідзем сюды, глядзім, дзе нашае там патрэбнае дрэва, кошт
кошты нізкія толькі ў адным месцы, а не у некалькіх месцах, але вось у гэтай цэнтральнай часткі Персіі дрэвы каштуюць нармальна так. Яны патрэбны для будаўніцтва і астатняга, таму такое сабе. Людзі таксама выкарыстоўваюць яшчэ і для сваіх нейкіх патрэбаў. То бок, калі паглядзець яшчэ ў насельніцтва, яны будуць выкарыстоўваць дрэва просто набываць яго. А наш рынок дрэва, ну, такі, не вельмі моцны. Дарагавата ўсё ж таки. Дуэль паміж Рэза Ширазі, агітатарам, і Назірам Эддінам Бактярі. Я не ведаю, як это произносіць. Так, вымаўляць. У нас з мелкай буржуазіяй. Калі ласка, забаніць ваши гэтыя дуэлі. Супакойцеся там, гарачыя хлопцы. Папера амаль пачала вырабляцца. Выраб паперы зараз давай. Усё, выраб паперы зараз будзе. Я, ў прынцыпе, магу пазбавіцца. І так і не вельмі карысны рынок быў на набыванне этой паперы. Можа нам пашырыць, ведаеце што? Мы ў мінус недастаткова хутка ідзем. Давайте яшчэ пашырым сабе сектар. Будаўнічы. Вось, так? Каб будаўніцтва шло хутчэй, на гэта спатрэбіцца больш рэсурсаў, што не вельмі ідэальна. Але ўсё ж такі лепей, каб будынак быў гатовы раней, хоць і за больш вялікі кошт. І мы змаглі яшчэ далей пабудаваць. Ну, ён пачаў прыносіць грошы як мага хутчэй. Так. Эвент, арганізаваны рухам, каб узвесці нацыянальную гвардію, ператварыўся ў бойку паміж апанентамі, якія апынуліся сярод толпы. Давайте ўсіх пасадзім усіх у турму, каб супакоіліся. Адпачлі на дзень. Пайшлі яны там адзін аднаго біць. Будаўніцтва у нас пакуль не зусім неэфектыўнае. Ці магу я перайсці? Ага, жалезнае. А давайте перайдзем на жалезнае. У выніку кошт дрэва трошкі знізіцца на маім рынку. Жалеза падляціць проста да нябёсаў. Пры гэтым мы будзем больш, ну, хутчэй рабіць будынкі. Патрэбіцца так, менш дрэва, менш тканіны, але спатрэбіцца інструменты і жалеза. Так і зробім. Не хапае жалеза. Вельмі моцна не хапае жалеза. Так, а ці магу я яго вось тут лепей нават рабіць? Тут 7. А тут 11 узроўняў, тут 7 узроўняў. Ну, можна, ў прынцыпе, тут рабіць у любым выпадку. Зараз у нас пайшоў прагрэс па большым. У нас нават дзве ўжо чаргі працуюць адначасова. Гэта добра. Гэта значыць, што у нас больш хуценька ўсё будзе пабудавана. Мы улятаем вельмі хутка ў мінус па грошах. Давайте падвысім падаткі. І гэта незначна змяняе штосьці. Але у плюс, калі будаўніцтва скончыцца, мы ў плюс пойдзем ужо па 7000. Мы улятаем у... мы улятаем занадта хутка. Давайте... Тут альбо спыняць будаўнічыя сектары часова проста цалкам, альбо нічога не рабіць з гэтым. Інструменты нам патрэбны, а інструментаў не хапае, таму што жалеза дарагое. Давайте вырашым так, праз жалеза. Чакаем, пакуль у нас будзе жалезны руднік пабудаваны яшчэ, таму што зараз не хапае інструментаў. Віно, якое робяць у Кермане, было высока ацэнена сомелье. Зрабіць гэта эксклюзіўным прадуктам на экспарт. Альбо зрабіць, каб больше віна было. Давайте прадуктам на экспарт адправім. Будзем знакаміты сваім персідскім віном. Так, галоўнае, каб мы ў мінус не паляцелі зусім. Зараз мы ўжо крэдытуемся, то бок мы ўлятаем уніз.
Вельмі моцна, калі што 20 мінус 25 тысяч гэта тое, што чаго нам прыйдзецца яшчэ адыходзіць некаторы час. Але жалеза ёсць. Яго стане зараз больш. Калі ласка, жалеза. Не. Можа мне пачаць імпартаваць, напрыклад. Давайте пачнем імпорт. Зараз спынюся. Можам... Не, жалеза імпартаваць не вельмі карысна. Інструменты увозіць карысна. З брытанскага рынку будзем увозіць інструменты. Зараз іх павінна хапаць на ўсе нашыя патрэбы збольшага. Жалезных руднікоў патрэбна больш. Так, на рынку мы уже не можем гандляваць з Расіяй артылеріяй, таму нам прыйдзецца рабіць яе самастойна крыху пазней. На нашым рынку зараз не хапае яшчэ і артылерыі. Зараз я магу прывесці свой рынок у вельмі дрэнны стан, мы зараз вельмі рызыкуем. Можна даць проста прыпыніцца нашаму будаўніцтву часова. Давайте будаўнічы сектар прыпынім наш гэты самы дзяржаўны. Няхай он трохі ахладзіцца. Так, ну мы пайшлі ў плюс, але вельмі павольненька. Мы, каб вяртацца да таго стану, якім былі дагэтуль, нам займе нармальна так часу. Мы зараз на крэдытаванне страчваем па 7 тысяч грошай. Толькі на крэдыт, на выплату крэдыта. Так, механічная... О, адразу две тэхналогіі. Абмена паперамі, гэта менш кошт будзе, і лягчэй падтрымліваць гандлёвыя маршруты і механічныя інструменты. Фурнітура. Вось. Можна выкарыстаць новую тэхналогію ў вырабе інструментаў. Стальныя інструменты. Не, мы не можам сабе дазволіць усе стальныя інструменты. Не. У нас сталі, пакуль выраб сталі, гэта будзе праблема, мне падаецца. 28... Так, дзе... Вось тут магчыма. У прынцыпе, мы там можам сталь пачаць рабіць. Толькі нам грошай для гэтага з запасам патрэбіцца. Не будзем так рабіць пакуль. Так, што я магу яшчэ сабе дазволіць? Што мне патрэбна па тэхналогіям? У мяне ўсё яшчэ дрэнна па грошах. У мяне не вельмі добрыя законы. Давайте нацыянальную гвардыю адправім у законы. Што мы можам яшчэ? Сацыяльныя навукі нейкія пашыраць можа. Што зараз сярод сацыяльных навук? Я не бачу пашырэння сацыяльных навук. Дзівосна. Што зараз? Вось пайшло. Масавая камунікацыя, больш аўтарытэта. Давайте дапаможам нам трошкі сацыяльныя інстытуты у нас аніякія ўвогуле. Это самое дрэннае, што у нас ёсць. Вера не ведае меж. Так, Шия Улема жадае палепшыць нашыя сувязі з Мухамаром. Гэта наш васал зараз. Праз нашу веру. Можна палепшыць адносіны, але гэта дасць моцы клерыкам. Давайте не. Мы ў першую чаргу больш нацыянальныя ідэі будзем прасоўваць. Мы ў першую чаргу персы, а потым ужо шыіты. Некалькі паэтаў зацікаўлены ў падтрымке клерыкаў. І яшчэ ў нацыянальнай гвардыі таксама яны стаяць за гэтым законам, падтрымліваюць гэты закон. Добра, нацыянальная гвардыя будзе нам толькі дапаможа. Так, мы зараз, у нас крыху прыпыніўся наш сектар. Можа быць, я не жадаю рызыкаваць. Я жадаю пабудаваць, працягваць будынкі рабіць, але гэта рызыкоўна ўсё ж такі. Так, нацыянальная гвардыя. На 5 гадоў яшчэ грошыкі плаціць. Не падабаецца. Так,
Дэбаты наконт нацыянальнай гвардіі крыху спынілі прагрэс закона. Рэза Шыразі, гэта хто? Гэта лідар узброеных сіл. Ён прапануе звяртацца да нейкіх экспертаў, каб атрымаць, каб выйсці з гэтай праблемы, гэтага канфлікта. Давайте адчынена пачнем пытаць, шукаць экспертаў. Гэта можа паскорыць прагрэс, але гэта таксама знізіць прывабнасць клерыкаў. Клерыкамі я называю увогуле любая рэлігія. Так, перайшоў у наступную фазу закон. Закон будзе дакладна прыняты, у яго няма праціўнікаў такіх моцных якіх-небудзь. Усе, ў прынцыпе, не супраць. Так. Папера Бандар Абас. Голас Бандар Абас. Папулярная газета, якую чытаюць землеўладальнікі сярод Персіі, была апублікавана з артыкулам Рэза Шыразі, гэта лідара ўзброеных сіл, у падтрымку нацыянальнай гвардыі. Хто мы такія, каб супрацівіцца голасу людзей? Працягвае гэта яшчэ спрасціць нам прыняцце гэтага закону. Прыватны сектар, чаму ты там сядзіш і нічога не... Вось, яны інструменты, фабрыку інструментаў пабудуюць праз некаторы час. У іх, на жаль, пакуль няма ў прыватнага сектара шмат грошай. І што яшчэ горш, мы зараз знаходзімся ў палітычнай сістэме, якая па тыпу прыватны усялякі бізнес не вельмі падтрымлівае. Таму гэта будзе яшчэ пашырацца доўга. Мы прыйдзем у пэўны момант у добрую кропку, калі яно будзе само сябе падтрымліваць. Але зараз гэта яны накапілі грошай, нешта пабудавалі, супакоіліся. Тым больш, што ў іх большасці грошай уходзіць якраз такі на інструменты. На інструменты, на жалеза, якое патрэбна ў будаўніцтве зараз, на дрэва і вось гэтае ўсё. У нас зноў скончваецца бухгалтэрыя наша. Як мы падымемся за чорную рысу, грошкаў больш будзе? Не зусім. Чорная рыса, яна можна пабачыць там самая... Зараз. Яна ў самым версе, невялічкая праслойка. Мы можам опускацца да самага нізу. Да самага нізу гэтага графіка. У крэдыт у 5 мільёнаў, амаль у 5 мільёнаў. Гэты крэдыт яшчэ можа і пашырацца потым. Мы зараз захраслі, вось прыкладна на гэтым узроўні, і пакраху лезем уверх. Лезлі ўверх. Зараз у нас трошкі парушылася гэта. Зараз давайте мы гэта выправім. Паставім падаткі на дарагое адзенне. Багатыя у нас зараз ніякіх падаткаў больш не маюць. Давайте ападаткоўваць багатых. Вось на гэта падатак яшчэ. На опіум. Давайте падатак на опіум. Яны там актыўна опіум жруць. Давайте вось на яго падатак будзе. У Кабула зараз адбываецца нейкі палітычны канфлікт з кім? У вяртанні Херата. Я сам сабе жадаю, яны жадаюць сабе вяртаць Херат, я таксама жадаю сабе вяртаць Херат, так што не будзем падтрымліваць іх у палітычнай гэтай гульне. Калі што, станем на бок, мне бы захапіць іх, а не падтрымліваць. Нешта трэба будзе прыдумаць. Зараз мы ў плюс па грошах ідзем, таму што я ўвёў падаткі. Падаткі ў асноўным, гэтыя падаткі толькі на тавары для багатых. У асноўным для багатых. Таму мы, у прынцыпе, я бачу, карыстаюцца. Опіумам карыстаюцца ўвогуле ўсе слаі насельніцтва, проста ў рознай колькасці. Так, голас у школах. У школе, па тыпу, у класе. Наконт грошай я не вельмі адказаў, неправільна, не поўнасцю адказаў на пытанне. Калі мы паднімемся вышэй за гэтую мяжу, чым больш мы выплачваем гэтага крэдыта, які мы самі сабе з свайго жа крэдыту, тым менш нам патрэбна плаціць адсотак ад гэтага крэдыту. То бок нам трэба быць бліжэй да гэтай мяжы, лепей быць бліжэй да гэтай мяжы, і не абавязкова далёка не ўлетаць, бо зараз у нас не настолькі моцная эканоміка,
каб мы маглі дазволіць сабе вельмі высокі крэдыт, бо можна ўляцець бясконца. Ну, па тыпу, мы можам апынуцца ў сітуацыі, калі мы не зможам выплачваць нават гэтыя самыя адсотак ад крэдыта, ну, то бок проста плаціць дадатковую гэтую пеню. І ўсё, і мы правалімся, у нас няма магчымасці уплачваць пеню, мы павінны ўплачваць крэдыт, павялічваецца бясконца, і мы не можам ужо выбрацца з гэтай спіралі. Вось гэта трэба з гэтага пазбегнуць. Таму я зараз спыніў наш дзяржаўны сектар, каб ён не забіраў усе гэты нашы грошы. Так, у Амвезе студэнты час ад часу выкарыстоўваюць свой язык у персідскіх школах. Яны некаторыя патрабуюць ад настаўнікаў, каб яны забаранілі выкарыстоўваць ім сваю мову. Яны павінны выкарыстоўваць нашу персідскую мову. Так, давайте, у нас асцярожна трэба з гэтым. Мы не можам сабе дазволіць вялікай дыскрымінацыі. Нам добра было бы асіміліраваць гэтых людзей да сябе. Але у нас і так хапае радыкалаў, мы зараз дазволім іх мова, іх культура. Гэта запаволіць іх асіміляцыю, то бок ёсць плюс, што яны не будуць дыскрымінаваны. У нас генерал не хапае. У нас не хапае гэтых самых лаялістаў. Яны, скажем так, яны пачнуць павольней асіміліравацца сярод персаў, але пры гэтым яны будуць менш дыскрымінаваны. Як бы ёсць і плюс, ёсць і мінус у гэтым. Так, у нас жалеза не хапае вельмі моцна. Што у нас у чарзе ўвогуле? Яшчэ дрэва. Давайте паставім у чаргу дзяржаўную першымі жалеза, бо жалеза не хапае 170, гэта шмат. Гэта яго не хапае літаральна зараз у момант будаўніцтва, таму што я для будаўніцтва выкарыстоўваю інструменты і жалеза. А на бяручыя інструменты патрэбна шмат жалеза. Так, кошт жалеза пакрыху апускаецца, яго выраб павялічваецца, але зараз з'явіўся крызіс інструментаў. Вось і так яно ўсё. Адно на адно завязана. Але мы пакрыху, нягледзячы на тое, што мы змагаемся з унутранай эканомікай, нам трэба яе, наадварот, проста пашыраць. Нам трэба працягваць рабіць тое, што рабілі. Мы на правільным шляху. Зерня бы толькі знайсці дзе-небудзь яшчэ. Было б увогуле цудоўна. Так. Зараз прыватны сектар пабудуе яшчэ нам інструменты. Это карысна. Это тое, што нам патрэбна, насамрэч. Адно з двух. Нам патрэбна жалезныя руднікі і інструменты. Так, вось оно зараз працягвае будавацца. У іх пакрыху скора скончыліся грошы. Калі паглядзець, іх пул зараз з'яўляецца ўсяго там 0. Яны атрымліваюць грошыкі і працягваюць 1 тыдзень там альбо 2 будаваць далей свой будынак і потым зноў спыняюцца. Таму што грошыкі скончваюцца кожны раз. Б'юцца аб дно недахопу сваіх рэсурсаў. Яны самазакрэдытавацца, як мы, не могуць. Так, яны зрабілі. Так, добра. Масавая камунікацыя ёсць. Таму можам яшчэ тут можа выйсці куды-небудзь. Дыстыляцыя. У прынцыпе, пачынаючы зараз, мы можам самі самастойна пайсці ў атмасферны рухавік, у рухавікі маторную індустрыю, увогуле ў пар, і ў чыгунку. Гэта тое, куды мы паспрабуем прыйсці. Мы паспрабуем зрабіць сябе індустрыяльную краіну. У нас хапае насельніцтва працоўнага, у прынцыпе. У нас 7 мільёнаў, гэта не зашмат, але гэта дастаткова для нашых мэтаў. Тым больш, што мы пакрыху, што у нас па межах. Нашыя межы проста меюць міграцыйны кантроль, то бок, калі мы зменім нашу паводзіны хаця бы да расавай сегрэгацыі, у нас з'явіцца рух людзей, якія будуць жадаць пераехаць мігрыраваць да нас. Бо зараз у нас палітыка па тыпу персы лепей за ўсё, і нікога другога мы не прымаем. Не прыняцце іншых культур. Раз, культура, неважно. Ты з-за мяжы, хто ты такі, мы цябе не ведаем. Монумент нашаму, як ён называецца, лідару, карацей.
Давайте трошки тых самых, наверное, нават не, тут і дрэнная была ідэя. Трошки радыкалаў, але больш прэстыжа ў нашай краіне. Асабістая паліцейская сіла падтрымліваецца даволі моцна, акрамя землеўладальнікаў. І з-за землеўладальнікаў мы, хутчэй за ўсё, не прасунем. Алерам. Ну так, толькі 10% падтрымкі гэтага. Мы можам зараз шэрыфаў тэарэтычна замяніць на дзяржаўную паліцыю, але мы забе гэта не дазволім. Шах. У нас шах атрымліваюць. Так? Дай-ка я пагляджу, як выглядае, дзе ён адбіваецца. Шах. Ну так. А як называецца па тыпу краіна, у якой галоўны шах? Шах. Угу. А як краіна так называецца? Шах штосьці? Просто гэта трошкі ў ангельскай яны выкарыстоўваюць па тыпу тып лідара шах, напрыклад, і шах-дом. І ўсё. І гэта дастаткова гэта аб'ясняе, што гэта месца, якое па тыпу як каралеўства, па тыпу месца, якое кіруецца каралём. А што з шахамі рабіць? Грошыкі мы зарабляем. Ідзем у плюс усё больш упэўнена. Можа ўжо зняць з паўзы. Давайте здымем з паўзы. Зробім хаця бы один-два рудніка. Мы зараз уляцім зноў мінус, але нам гэтыя руднікі патрэбны. Таму што чым танней будзе інструменты і ўвогуле ўсё, што патрэбна для будаўніцтва, тым танней будзе нават прыватнаму сектару будаваць, і нам таксама. Мы з гэтага толькі плюсы атрымліваем. Так, вось, ёсць руднік яшчэ. Усё яшчэ ёсць недахоп жалеза, даволі моцны. Так же сама, як і інструментаў. Дні цемры. Вулкан. Так, у усходняй Джаве. Гэта где? Заходняй Джаве нават. Гэта знаходзіцца. Давайте ім дапаможам. Трошки грошыкаў дашлем. А гэта вось тут увогуле. Халера яго відае, як правильно там. Да і халера з ім. Просто тут зацікаўленасць была. Так, інструментаў усё яшчэ не хапае. Нам яно па тыпу зараз усё адно завязана, але гэта нават і добра. Для таго, каб рабіць больш жалеза, нам патрэбна больш інструментаў. Для таго, каб рабіць больш інструментаў, нам патрэбна больш жалеза. Яно стварае недахоп, канфлікт і вось усё гэта, але ў той жа момант яно робіць нам прыбытак. Так, інструменты. Мне бы сканцэнтравацца. Давайте зноў прыпыню. Можна зараз прыпыніцца. Пачакаць яшчэ. Вера не ведае. Мы ў першую чаргу персы. Ужо вам казалі, мы вам скажам гэта зноў. Мы персы. Попел. Угу. Тэмпература апусцілася паўсюль, і гэта нам трэба дапамагчы сваім фермерам, каб заробак. На зерне кошты яшчэ падрастуць. У нас так дрэнна. У нас гэта закране не вельмі моцна, але мы ўсё роўна нашым дапаможам. Кошты зерня вырастуць дакладна. Давайте пачнем набываць увогуле зерня, бо мы свайго недастаткова... Ну такое сабе. Калі мы яго будзем набываць, то па цане, якая не вельмі нам шмат плюсаў дасць. Так, ці ёсць у нас порт? Мне падаецца, трэба порт адчыніць. Каб у нас быў гандаль яшчэ па вадзе, бо у нас усё яшчэ не існуе такой канцэпцыі. Бюракратаў не хапае. Усяго не хапае, беспонца нешта.
Пакуль не выправілі. Давайте яшчэ нешта, да? Трэба нейкія можа законы выдаць, не законы, а гэтыя указы просто. З-за таго, што мы зараз кіруем, давайте вось мануфактурная індустрыя. Вось мануфактура палепшым вось у гэтым горадзе, гэта будзе больш інструментаў. Бо будаваць мы не можам сабе дазволіць, а вось указу выставіць, гэта мы можам. О, хапіла. Мы зараз указам выправілі невялічкія... Не, пачакайце-ка, гэта цана яго упала, таму што ўжо няма неабходнасці. Добра. Блін. Прыватны сектор. Можете, калі ласка, яшчэ што-небудзь пабудаваць? Просто пакуль яны будуюць, я грошы зарабляю сабе. Мне выгадна, каб яны працягвалі будаваць. На опіумныя плантацыі яны набіраюць грошай зараз. Мы ўсё яшчэ ідзем у мінус. Мне не падабаецца. Давайте яшчэ адзін падатак нейкі накладзем на багатых. Чым яны тут? На кераміку. Ось. І яшчэ на што-небудзь. На дарагую мэблю. Вось. І вось мы ў плюсе. Вырашылі праблему. Насельніцтва. Багатыя пакрыху становяцца бедней, бо мы накладзі іх, аблажылі іх падаткамі на прадметы. Пры гэтым самыя бедныя пакрыху выбіраюцца. Адзінае, усе трацяць шмат грошай на... не ўсе. Бедныя і сярэднія класы трацяць на шмат грошай тупа на зерне. Што дрэнна. Трэба зрабіць яго танней. Зноў, асірійцы таксама выкарыстоўваюць сваю мову. Ну, на жаль, у нас шмат культур, мы не можам сабе дазволіць прыніжаць моцна іх. А то не хапала мне паўстанцаў з іх боку. Так. Паліцыя. Блін, у нас, калі шчыра, у нас землеўладальнікі толькі замацоўваюцца пакуль што. Мы палітычна захраслі. Ну, па тыпу, у нас няма магчымасці неяк вырушыць. Нам трэба павялічыць нашу колькасць людзей, якія гатовы по тыпу нейкую мелкую буржуазію альбо нешта такое, атрымаць сабе людзей, якія будуць працаваць ва ўстановах і не залежаць ад землеўладальнікаў. Вось толькі тады мы можам неяк прарвацца. Зноў недахоп жалеза. Бясконца наш улюбёны. З жалезам адзін мінус. Яго... Калі паглядзець на кошт жалеза, можна пабачыць некаторую тэндэнцыю. Калі вы назіраеце зараз за гэтым графікам, то яно каштуе як самалёт, то яно каштуе нічога. Гэта з-за таго, што ў мяне занадта шмат будаўнічых сектароў. Магчыма, мне варта зрабіць што-небудзь з гэтым. Можа паменшыць колькасць гэтых сектароў, і тады яно трошкі збалансуецца. Але зноў жа, ці патрэбна яно мне? Можа, трэба лепей так і пакінуць? Яно і неплохо будзе. Так, пачакайце-ка. Туркменія ўсё яшчэ не... Усё яшчэ Туркменію можна захапіць. Так, блін, мне трэба неяк гэта выйсці. Я ўжо паспадзяваўся, што мы зможам змяніць нашу манархію на нешта іншае. Альтэрнатыва тэакратыя. Упс. Не вельмі. У мяне нешта выпаў чат. Усё вяртаўся, падаецца. Падзяюся. Вітаю, чат. Ёсць. Прыватны сектар. Ага. Навошта вы гэта будзеце рабіць? Зараз руднік свінца будзе зроблены, яго пачнуць будаваць. Зноў падляціць цана на ўсё. Вітаю. Вы глядзіце, ён пачаў будавацца, мы ўйшлі ў плюс, таму што яны купляюць інструменты з нашага рынку. Ну, па тыпу, і большы заробак у нас падвышаецца за гэтага.
Так, цана на жалеза пакрыху выпраўляецца, калі шчыра. Так-то мы можам і ў плюс пайсці раней ці пазней. Монго таксама размаўлялі ў сваім класе. Давайте не будзем з радыкалаў пакуль пазбаўляемся. Ну і пазбігаем. О, можна падтрымаць рух на асабістую паліцейскую дзяржаўную кантроль паліцыі, карацей. Як это называць так-то? Так, падчас будавання жалеза проста ўлятае ў космас, калі яно скончваецца, яно нікому не патрэбна. Нам трэба знайсці нейкую яшчэ нейкую літаральна... Ага, жалеза сюды яшчэ выкарыстоўваецца. Пум-пурум-пум-пум. Куды б нам так нашы грошы пакласці? Нам патрэбна нейкі такі будынак, які бы выкарыстоўваў альбо жалеза, альбо ў ідэале інструменты. Яно ўсё будзе патрабаваць інструментаў раней ці пазней, але не зараз. Нам тэхналогіі зараз проста на гэта не хапае. Наконт паперы. Мы можам нешта з гэтым замяніць? Мне падаецца, ёсць у нас тэхналогія. Ага. Калі у нас было бы... Слухайце, а што у нас па рэсурсах? Дзесьці можна паглядзець. Здабыча... Ага, у нас ёсць руднікі фосфара. У нас ёсць свінец, у нас ёсць для вайны. У нас хапае рэсурсаў. Ну, па тыпу, у нас ёсць месца, адкуль здабываць рэсурсы, якія патрэбныя для... Шмат чаго насамрэч. Гэта фосфор. Тут таксама ён яшчэ ёсць. Яго пачаць здабываць, а у нас угнаенне пакуль мы не ўмеем рабіць, так? У нас тэхналогіі такой нават і блізка няма. Так. У нас ёсць інтэнсіўная агракультура. Можна зрабіць фабрыку угнаенняў і пачаць на фермах выкарыстоўваць угнаенне, як бы гэта дзіўна не гучала. І можна для гэтага нам спатрэбіцца жалеза, наколькі памятаю, і фосфор. Такім чынам сульфур. А не, пачакайце-ка, сульфур гэта сера. Я выбачаюся. Серы нам не хапае. Так, моторная індустрыя. Гэта потом. Помпы. У нашыя руднікі. Давайте гэтыя помпы і вугаль спатрэбіцца ў вялікай колькасці. Блін, а мы ж у нас вугаль хоць здабываецца хоць дзе. Мне падаецца, няма такога. Эх, мы не паспяваем за сваімі тэхналогіямі. Нам бы зараз набудаваць усяго. Па падатках. Усё яшчэ недастаткова ў плюс. Атмасферныя рухавікі. Атмасферны рухавік дазваляе здабываць у шахтах болей эфектыўна, але патрабуе для сябе, што там яшчэ раз, вугаль для сваёй працы. То, у прынцыпе, так-то не блага. І інструментаў больш патрабуе. Мы пакуль нават проста цыкл не запусцілі до канца. Ён працуе толькі тады, калі мы будуем нешта. На жаль, на жаль. Так. Эх, як бы так усё гэта дабудаваць яшчэ. Мы можам... вось, блин, я прапусціў. Мы можам бюракраты сабе атрымаць з ніадкуль, таму што у нас папера, ёсць фабрыка паперы, якая не выкарыстоўваецца. Я ўвесь гэты час не выкарыстоўваў тое, што ў мяне было пад рукою. Зараз мае усе бюракраты пачалі выкарыстацца паперай актыўна, супертэхналогіяй. І імгненна у нас падрослі заробкі, бо у нас была частка падаткаў, якая не апрацоўвалася. Папера вырасла ў цане вельмі моцна. Заробкі ў гэтым будынку выраслі таксама. А ці магу я нешта... Ага, яшчэ індустрыя ежы нейкая. Індустрыальны бум. Нашыя фабрыка інструментаў у Мазандаран дакладае, што у іх трошкі дадаткова
У іх больш інструментаў, чым патрэбна. Мы можам інвеставаць гэта. Добра, у меня, ў прынцыпе, там адзін толькі варыянт. У нас уздым невялічкі індустрыяльны ёсць. Жалеза зноў скончылася. Давайте-ка. Жалеза ўсё яшчэ не хапае. Я думаю, уйсці зараз, ну блин, у нас зараз ідзе на выплату крэдыта, у нас уходзіць 8 тысяч, 8,5 тысяч. Калі мы будзем просто працягваць зараз нічога не рабіць, мы пакрыху атрымаем увесь гэты прыбытак сабе назад. Ад чаго мы атрымліваем даволі шмат плюсаў. Тэхналогіі. Давайте паназіраем, што ў мяне па тэхналогіях. Можа, я нешта магу змяніць тут. Шкло больш эфектыўна рабіць. Для гэтага мне спатрэбіцца якраз такі то, што ў мяне ёсць. Добра. Тут мы можам больш эфектыўна рабіць мэблю. Цудоўна. І дарагую мэблю яшчэ. Яе кошт знізіцца вельмі моцна, я згодны на гэта. Больш эфектыўна рабіць адзенне таксама, калі ласка. Гэта ў нас увогуле нікуды не выкарыстоўваецца. Больш ежы. Так, я згодна. У нас ёсць некаторы момант таго, што мы ёсць рэсурсы, якія мы... новыя тэхналогіі, якія мы амаль не выкарыстоўваем. Нам бы вось гэтую серу пачаць здабываць. Гэта вельмі карысны рэсурс. Мяса нам не патрэбна. Інструменты давайте. Няхай будзе. Вось вы таксама. Больш карыстання інструментамі. Тут пераключымся на зерня. Нам больш зерня патрэбна. Цукар скончыўся. Раптоўна. Вось, помпа. Мы зараз пакрыху. Пачакайце-ка, у нас ёсць? А дзе яно ёсць? Ага. У Арабістане вось гэтага нашага залежнага. Яны робяць зараз, яны з'яўляюцца нашай часткай нашага рынку, і яны якраз такі пачалі здабываць гэтую самую серу. Давайте з гэтым скарыстаемся і ўсё ж такі пераключым вось гэта ачышчэнне паперы серай. Я не ведаю, ці гэта такой сапраўды метад ёсць, але гэта падвысіць кошт серы на рынку. Магчыма, гэта нашым дапаможа трошки. Я буду, ведаеце што, я не назіраў за часам. У нас тут не хапае даволі шмат рэсурсаў. Я зараз усё папераключаў на здабычу, каб мы маглі карыстацца большай колькасцю прадметаў. Але ўжо у нас пакрыху падыходзіць час. Я ўжо пайду, бо літаральна пазнавата ўжо. Апошняе скончыў. Так, ёсць. Усё, мы больш выкарыстоўваем больш прадвінутых тэхналогій. Пры гэтым у нас ёсць недахоп па некаторым рэсурсам. Мы яшчэ мензаберанзан. Так, гэта ён. Вось, мы палепшым яшчэ стан. У Персіі ўсё ідзе добра. Я ўпэўнены, што з яе атрымаецца вельмі моцная краіна. Мы патрацілі першыя 20 гадоў, пакрыху разганяем. У нас няма тэхналогій, у нас не пабудавана нічога. Нам літаральна першыя самыя ланцужкі ў залежнасці прыходзіцца будаваць літаральна зараз, а нам ужо патрэбна яго рабіць у вялікай колькасці. Вось, таму, яно потым збалансуецца, але гэта адбудзецца пазней. А зараз я вас перадам далей. Давайте паглядзім, хто у нас чым займаецца. Хто у нас што робіць зараз? У нас Лепус зараз гуляе у Kingdom Come Deliverance, Вадафака БЛР у Baldur's Gate 3, і Nine Ravens зараз нешта малюе. Давайте я вас сёння перадам Лепусу. І я жадаю вам добрага вечара і пабачымся заўтра. Дзе там наш Лепус? Вось он. До побачення.